Вітаю усіх. Я тільки ще одну річ забув. Зараз буде. Зараз все буде. Вітаю, Пруба, вітаночки. Я за один забывся пост отправить у Blue Sky Tutor, зараз відправляти буду. Ну, в сенсі, не написав його навіть. Так, Амаль. Вітаю, Тенчик, вітаночки. Зараз будемо починати. Сліма каток ти сьогодні? Чому? Що здарилося? Так, я зараз пост відправив у Тьютер, зараз я ще в Blue Sky. Вітаю, Олексійович, вітаночки. Як там? Субтитри вже усе? Прямо усе? Зараз я ще пост не відправив. Усе. Максимально коротко. Складано мені пости писати. Кожен раз складано. Покуль бігала по лекарях, мене некілька разів ледь не змило дождем. Айо! Складано. Сподіваюся, з лекарями там усе в порядку. Так. Сьогодні скончив перекладати. Віншую. Гэта ўсё, то бок інтэрфейс уже быў скончаны, субтитры гэта апошняе, што заставалася, альбо ёсць нейкая яшчэ частка. Не, добра, ЧК праблем. Добра, цудоўна. Завтра будуць перакладаць дыялогі паўночнакарэйцаў. А яны былі хаця бы з субтытрамі? Я просто, наколькі памятаю, першы кразіс, ён мне запомніўся якраз таки тым, што субтытраў, якія не патрапілі ў субтитры. Окей. Я просто памятаю, калі яны размаўлялі, перакладу на іх не было, таму што, тыпу, галоўны герой не ведае паўночную карейскую мову і, ну, і ўсё, і просто не разумее іх. Вось. І я падумаў, што там нават субтытраў няма. Вітаю, Вячеславіч. Вітаночки. Хаця, з іншага боку, там ёсць, ну, там ёсць сцэны, дзе яны па-ангельску размаўляюць, але пара сцэн толькі. Мне вельмі спадабалася гэта ў гульні, тое, што табе не спрабуюць перакласці штосьці, яны просто такія, мы не размаўляем, яны паміж сабой размаўляюць, яны ж не будуць неяк зразумела размаўляць. Гэта было такое вельмі імерсіўнае адчуванне. Вітаю, Рыкана, вітанчыкі. Для тых, хто долучаецца і пропусціў, можа быць, што ў нас зараз адбываецца ў Divinity, зараз трошкі падсумаванне. Так, стрымер сусветнага топ-1 адсотак, гэта мы да гэтага яшчэ дойдзем. Рэгана сёння закінула, ну, можа, учора закінула, я толькі сёння пабачыў. Але давайце, што ў нас зараз падзея. Мы, як галоўны герой, спрабуем атрымаць сабе боскасць, святасць, па сутнасці стаць аватарам 7 багоў у гэтага сусвета і па сутнасці атрымаць іх моц разам аб'яднаную. Гэтая моц неабходная, каб, ну, зараз богі у пастцы, але моц гэта раней выкарыстоўвалася, каб стрымліваць бездань. Вось, бездань знайшла шлях у гэты сусвет, і мы спрабуем, і па сутнасці гэты сусвет, ён як бы абаронены такім
як валюмам ад гэтай бездані, вось, і гэтым валюм ён пашкоджаны. Скрозь яго бездань гэтая і пралазіць. Вось толькі ў гэты раз яшчэ гэтая бездань знайшла спосаб, як аслабіць усіх багоў. Вось такая рэч. І моя мэта як, ну, гульца, скажем так, я жадаю выправіць гэтую сітуацыю. З багамі я яшчэ не ўпэўнены, што буду рабіць, карацей, яшчэ пытанне, што пойдзе далей. Вось, богі мне не вельмі падабаюцца мясцовыя, яны занадта чмурэлі. Вось, мне падаецца, мы пакуль лепей кандыдат, чым тое, што ёсць, але паглядзім. Але гэтую боскасць трэба яшчэ атрымаць, гэтую сілу, і мы якраз таки накіроўваемся на гэтай выспе, на якой мы знаходзімся. Знаходзіцца ўнутры пад зямлёю старажытная канструкцыя, у якой якраз таки мы можам стаць, вось, атрымаць гэта сілу гэтых 7 багоў. Яны зараз у адчаі там будуць вельмі шчаслівы, што я ўвогуле з'явіўся. Вось, управленне памылак у інтэрфейсе трохгульні. Цудоўна. Наконт топ-1%. Карацей, па сутнасці, чат, мы як суполка, ну, можна казаць, што мы, тыпу, мы не такая вялікая суполка, але большасць стрімераў не набірае, ну, каб вы разумелі, большасць мы зараз у топ-1% увогуле як канала. Так што віншую усю суполку, мы топ-1% ва ўсім сусвеце. Вось, каб вы разумелі памер нашага каналу. Так што, не гледзячы на тое, што гэта можа выглядаць несур'ёзна, у нас няма тысячы, мільёны самых, але зразумейце, дзе, у якой кропцы мы зараз знаходзімся. Так. Вось. Так што вельмі дзякую ўсім. Вось такая штука. Віншую вас. Так, яшчэ сёння павінен скончыць агучваць тэмы для змрочных трэдаў Форчан. Я, по-мойму, 2 часткі паглядзеў. Я не ўсё даглядзеў, на жаль. Я, дарэчы, Рудзі, я не ведаю, калі вы не падпісаны на Рудзі, гэта нармальна, але гэта самае, ну, у сэнсе, што вы не чытаеце Тэлеграм, там іншае, але ён закінуў відос у сабе ў Тэлеграме, як багаслоў беларускі у відэа расказвае пра багоў у розных гульнях. То бок, рэальны святар расказвае пра рэлігіі ў відэагульнях. Вось такая штука. Вельмі незвычайны відос, вельмі раю вам паглядзець, такі контент просто вельмі унікальны сам па сабе. Ідзіце і глядзіце. Вось, вельмі раю. Вось. Такая штука. Вітаю, Нанрэвенс. Вітанашкі. Дыхаю вам па тыліцу. У сэнсе? Усё ж нармальна. Чаму? Навошта? Багаслоў кайфовы, файныя відээсэ. Мне вельмі падабаецца такі фармат, і ён вельмі файна зроблены. Там шмат намаганняў на гэтае відэа было аддана, так што ідзіце паглядзіце. Вось, нават калі вы не вельмі глядзіце Рудзі, ну, як бы я ўвогуле раю Рудзік, але проста яго рэкламаваць, калі вы ўжо ведаеце яго, то рэкламаваць яго сэнсу няма, але вось відос Багаслова вельмі раю. Так, добраненька. Давайте тады, глядзіце, бачыце вось гэты лагер, бачыце вось гэтых чэлаў. Так, гэтыя чэлы вар'яты. Яны нахрен вар'яты. Мы зараз тут трошкі з ім паразмаўляем, можа быць, штосьці набудзем, і пасля гэтага мы будзем з імі змагацца. Таму што яны мне не падабаюцца, я па сутнасці незаўважна міма іх прайшоў. Яны думаюць, што я свой. Вось. Але спачатку разбяромся. Так. Потым нават дыялог там нейкі асобны ёсць. Паразмаўляем, але крыху пасля таго, як набудзем усё, што патрэбна нам. Каточкам, так, пачатак з каточкам жыдоў, там жарт, які я не чакаў. Літаральна на такім відэа, відэа пачынаецца з таго, што па тыпу кат-жыд падыходзіць да святара гэтага, і ён такі, кот жыд, і там габрэйскія караці сымнулі яго сцяг. Ой, вельмі смешна. Так, ла-ла-ла-ла-ла, я зараз вас чатку перанясу трохі ў бок сабе, таму што мне не вельмі зручна. Вось так прыкладна. Так, чат я перанёс, усё бачу. 1000 фаловераў умоўна ё. На жаль, гэта не... Ну, у мяне не 1000 фаловераў. Ну, для тых, хто не ведае, на канале 1000, там, штосьці 300, 1000 штосьці фаловераў. Большасць з іх гэта не рэальныя людзі, гэта боты.
Вось просто я чакаў спадзяваўся, што Twitch разбярэцца і мне не патрэбна будзе ў гэтым калупацца. Вось Twitch ні халеры з гэтым не зрабіў. Я папярэдзіў Twitchу, напісаў у падтрымку. Яны ніхера не зрабілі, а я паляніўся гэтым заняцца. Ведаеце, это тыпу як смецце прыбраць, і я такі, я не ведаю яшчэ адкуль пачаць, мне трэба разабрацца ў прыладах, упэўніцца, што я нідзе не накасячу, вось такое. І я нейкая так мне просто лянотна. Мне гэта калі б я ў моманце пачаў чысціць, я бы у мне энергіі запалу хапіла, зараз яго просто няма. Вось такая штука. Вось гэта самае закінула Арыгана спасылачку на тэлеграм-канал. Гэта якраз такі чакайце, как гэта смоуш. Гэта вось гэты багаслоў, так? А чаму яго на гэтым самым на ангельскай нейкі канал? Дзіўная камбінацыя просто. Ён пачаў на беларускай, а потым зараз пераключыўся на ангельскую чамусь. Окей. Дзіўны шчыра дзіўны трошки канал. Ну ладно, вам вырашаць, вам меркаванне складваць. Так, я не паспела. Так, вось, добра. Давайте працягваць. Набываем рэчы, якія нам могуць быць патрэбныя. У нас зараз 17 ўзровень, і у нас у прынцыпе добра ўсё па прадметах. Мы каб страдаем. Вось, дарэчы, наконт прапушчанага прадмета ў першым акце. Яго нельга просто сабе стварыць у кішэні, каб скончыць квест. Патрэбна абавязкова трыгернуць квест у першым акце. Але ёсць мод, які дазваляе вярнуцца ў першы акт і скакаць паміж актамі, карацей. Дзесьці ёсць. Я гэты мод не ўсталёўваў, не разбіраўся, просто пагугліў, падаецца, ёсць наяўнасць, людзі абмяркоўваюць гэта на Reddit, гэта не ад чыішкі інфармацыя, таму даверу у мяне трошки больш. Але вось такая вось як бы рэч. Так што тэарэтычна мы можам вярнуцца, дзякуючы модам, у першы акт, дазабраць прадмет і вярнуцца назад у трэці акт. Ось. Такая штука. Але проста прадмет забраць не атрымаецца. Яго патрэбна канкрэтна ў рукі атрымаць. Інакш не працую. Так, у гэтага чала мы набудзем рэчы. Зараз прыгляджу сабе што-небудзь. Можа быць карыснае. Палачка на 2 інтэлекта, двуручны меч. Гэта на інтэлект. Ямант, некрамант, паляўнічы, дарэчы, можа быць. Наша дае 2 інтэлекта чыстага. Я бы лепей пакінуў чысты інтэлект. Вось. Добра. Блин, у нас броня такая слабая. У нас 13 ўзровень броня. Я бы, можа, набыў, нягледзячы на тое, што я згублю 2 інтэлекта, але вы бачыце, падвоіць сабе фізічную броню на гэтым самым, на асноўнай броні. І яшчэ і магічную замест 150 310. Гэта, канешне, моцна. Але мінус 2 інтэлекта, мінус 2 інтэлекта гэта сур'ёзна мінус 10% пашкоджання. Перажыву неяк. Праблема тое, што фейны балюча б'юць. Таму так. Ось так зробім. Так, адзінае, што можна яму прадаць у адказ, вось, напрыклад, кніжкі якія. Так, востры меч. Это я ўжо вырашыў, што я не буду выкарыстоўваць. Палка гэтая. А чаму я не паглядзеў, ці яна добрая мне? Яна дадае інтэлекту. Я рэтургію. Трэба паглядзець, можа быць, яна камусь зрапная будзе. Кінжал гэты. Я толькі за лязо хакама, карацей, у нас ёсць. Такі прадмет. Калі вы не ведалі, спасылачка на лязо хакама, гэта што-то херня, калі вы не ведалі. Вось гэтая штука. Калі патрэбна тлумачэнне, магу яшчэ патлумачыць. Так, гэта персцёнчык сыдзе, шчыт. Таксама адпраўляецца нармальна. Мы трошки збалансавалі, не так дорага нам будзе па кішэньцы ударыць. Таму што ўжо шчыра пакрыху кішэнька-то напружваецца. Дайце мне палку, якая дадае інтэлект. З гэтым складана. Это ж магічны сусвет, не забывайся. Вось. Палкі, якія даюць інтэлекту, гэта калі цябе хтосьці б'е, хтосьці больш разумны. Хаця не такі ўжо і разумны, калі ён б'е. Так. Undead падымае гліняны кубак віна і глыбока адпівае. Толькі віно
праваливаецца скрозь дзюрку на яго баку ўжо у наступны момант. Ён глядзіць на цябе, паціскаючы плячыма. Звычка. Жыццё будзе хутка зноў прыемным, калі бог-кароль зноў нарэшце пераможа. Варыянт Undead. Спытаць у яго, ці сапраўды ён думае, што гэта таго варта, толькі для таго, каб адчуць віно і адчуванне цёплай плоці. Ён тыркае ў цябе сваім касцістым пальцам. Мала веры, мала ўзнагароды. Канешне, яно будзе варта таго. Служы з верай і паслухмянасцю, і ты пабачыш. Сказаць, што ён даволі выглядае ўпэўненым у поспехе. У мяне не патрэбна ўпэўненасць, у мяне ёсць вера. Ну, окей. Ад інтэлекту адныя складанасці. Гэта таксама праўда. Але як жа шкада час часу не. Ну, тыпу, не. Лепей не. Можна складанасці з'яўляюцца, але колькі ж усяго цікавых з'яўляецца. Наколькі ж цікавей жыць, а? Так. Бог-кароль лечыць знявечаных, падымае памёрлых. Я ляжаў мёртвы і забыты, пакуль ён не вярнуў мяне. Ён ўзнагароджвае лаяльных. Спытаць, хто ўвогуле такі бог-кароль? Ён клацае, гудае гук незадаволенасці свайго таго, што засталося ад яго горла. Ты што, зусім не разумееш свет? Бог-кароль, гэта сапраўдны кароль. Так званыя 7 багоў здрадзілі яму і скінулі яго. Ну, карацей, як я і думаў, гульня ўпершыню толькі мне гэта прагаворвае. Карацей, давайте кароткую гісторыю, тыя, хто не ведаюць сусвета, і я расказваю тое, што я атрымаў з гульні, таму гульня час ад часу бывае трохі дзіўна робіць падзею, але ўсё роўна. Асноўны канфлікт, якому да халеры гадоў, ёсць 7 багоў, і калісьці яны не былі багамі. Яны ўсе былі смяротнымі, звычайнымі, і проста была раса вечных, яны так сябе называлі. Яны былі вельмі рознымі. Вось, калісьці гэтыя 7 багоў атрымалі сабе вялікую сілу. І з гэтай сілы яны стварылі 7 расаў потым яшчэ. То бок, па сутнасці, яны істоты, якія потым насяляюць гэты сусвет, гэта істоты стварэння вось гэтых 7 багоў. Ну, і не толькі іх. То яны былі яшчэ... Штосьці было яшчэ дагэтуль. Але ёсць прыкалдэс, карацей. Насамрэч, тады, калі яны атрымалі сілу, быў канфлікт. У цэнтры гэтага канфлікта было тое, што яны, 7 багоў, праз пэўную істоту, пэўнага таксама вечнага, яны даведаліся, што іх кароль тады, на той момант, меў доступ да сілы, якую яны хацелі бы самі сабе атрымаць. Вось, пра існаванне гэтай сілы яны нічога не ведалі, і яны не ведалі, адкуль кароль бярэ сваю сілу. А вось, калі яны даведаліся пра існаванне яе, яны знайшлі спосаб, як яе адабраць. Вось, узнікла грамадзянская вайна, і гэтыя 7 літаральна перамаглі ўсю сваю цывілізацыю і выкінулі ў бездань усіх сваіх жа. Усю сваю гэтую самую, усіх сваіх, карацей, сваіх вечных. Які нюанс зараз? І вось так вось атрымалася, так? Зараз пра бога-караля, пра якога ён кажа, гэта літаральна іх кароль у мінулым, у далёкім-далёкім мінулым. Вядома, богі бягучыя не вельмі жадаюць пазбаўляцца ад сваёй сілы, ім вельмі падабаецца, і вось, карацей, канфлікт ідзе паміж багамі. І вось тут уступае на сцэну Фейн. Мы гуляем за Фейна, які і быў том самым даследавальнікам, навукоўцам, які адкрыў пра сілу і даведаўся пра яе. Ён распавёў гэта каралю, кароль яго адштурхнуў, ён пайшоў да 7 багоў, да 7 проста, гэта была рада проста такая. Вось ён пайшоў да рады, і рада скарысталася гэтымі ведамі, як скінуць караля. Вось.
Вось такая справа. Так што мы зараз гуляем з таго, хто быў літаральна ў самым пачатку гэтага канфлікту. Семера нам, ну, я як гулец, ну, тыпу, я лічу, што, тыпу, богі такія сабе, фракцыі ўсе ніхто мне не падабаецца, і трэба шукаць свой варыянт. Просто ўсё херня. Усе варыянты, уся лухта. Ну, не падабаецца. Мне адзіны, хто падабаецца ў існаванні сусветах, гэта Сір Лора. Ну, тыпу, ён адзіны, хто ведае, як... У яго, праўда, сваё ўяўленне аб гэтым сусвеце. Ён вавёрка, як бы, і ўспрымаю ўсё трошкі па-іншаму. Яго падыход мне падабаецца. Вось, мне ніхто не падабаецца. Мне, ну, тут мне няма ніводнай фракцыі, да якой я бы адчуваў хоць нейкую блізасць. Вось, можа, яно наўмысна так зроблена, але... Ну, тыпу, яны прям усе непрыемныя мне. Прям непрыемныя. Я прям не падабаецца. Я такія рэчы не люблю рабіць. Вось, а Фейн у гэтай сітуацыі яшчэ наверх дадае сваю яшчэ праслойку з-за таго, што яго закінулі ў турму. Яго, па сутнасці, кінулі ў паст. Ну, ён прасядзеў у турме невядома колькі тысячагоддзяў, можа, мільёнаў гадоў. Эвалюцыя прайшоў цэлы цыкл эвалюцыі, калі людзі эвалюцыяніравалі з малп у гэтых самых, то бок там мільёны гадоў, там эоны цэлыя эпохі прайшлі. Вось. І вось гэты час Фейн правёў у вязніцы, прапусціўшы абсалютна, куды падзеліся яго гэтыя самыя, куды падзелася яго народ, і мы літаральна цягам гульні ён даведваецца пра гісторыю свайго народу. Вось, што адбылося пасля таго, як ён выпаў з гэтай гісторыі. Вось. Сказаць яму, што ён губляе сам вельмі цудоўнае віно. Віно губляецца на жывых. Жыццё губляецца на жывых. Бог кароль зменіць гэта. Зразумеў. Яны, карацей, жадаюць правесці Бога караля, але ўсё херня. Ну, тыпу, яны ўсе... Тут яшчэ можа быць штосьці карыснае. Блин, тут можа быць некаторы проста вывучыць просто так. Палаючае крэсчэндо. Праклянуць цель, каб яна выбухнула... Блин, вось гэты скілбук, канешне, выглядае файна. За один пункт дзеяння... Які кулдаун? 5 ходов. Блин, не. Такое себе. Метеорный дождь. Блин, мне бы память поднять этому самому. Своему. Давайте. Неужели у меня нема своей книжечки с полами? Не, зачем нема. Давайте вось гэта набудем. Палаючае крэсчэндо. Няхай просто будзе набытае. Можна сабе дазволіць, в принципе. Так. Тут у нас это ўсё ёсць. Это ўсё ёсць. Нічога новага. Мне падаецца ўсё, так. Далей, чырвоны прынц. Я заўсёды шукаю, як бы ўзмацніць персанажаў. Так, асляпленне, але там у нас шокі і іншае. Не, гэта ўсё лухта. Так. Броня. Вось гэта цікава. А, не, яна такая сабе, толькі броню і дасць. Ну, такое. Легінсы. У нас лепей. Шчыт у нас дакладна лепей будзе. А, не тое, каб настолькі лепей, наколькі я чакаў. Ну да ладно, ўсё роўно, не блага, не блага. Блин, тут персонак на 11 ўзровень. Што за лухта. Але і тое, што ёсць, таксама лухта. Warfare і Перекінез. Блин, я бы лепей вось гэты ўзяў. Хаця ён нічога такога не дае, ён толькі здае здароўе, ну і магічную броню сотню дасць. Просто не тое, каб у нас чырвоны прынц страдае ад недахопу магічнай броні. Хаця, у прынцыпе, апошнім часам яго пачалі прабіваць. Можа ўзяць выключна для магічнай броні, таму што яго персонкі такія ні аб чым. Тут яшчэ такая хрень. Вось, блин, вось гэта хаця бы ўзяць. Гідрасафіст, Warfare, Summoning. Ну хотя бы вось так. А блин, чаму ён? А, ну так ён же ж. Дарагое ўсё нешта стало апошнім часам. Інфляцыя нейкая адбылася. Лухта, я не буду набываць гэты персонак, ён таго не варты. Так. Не, пачакайце-ка, гэта... Потым паглядзім. Можа быць, яно таго варта.
Ну вось, можна персёнкі ўзяць у Лоіс літаральна. Замяніць, калі я жадаю магічнай брані, так што нешта, нейкую замену я знайсці сабе магу. А давайте просто набываю і ўсё. І хопіць. Так. Кожную зброю на маім складзе проліла Хэроў у гонар бога караля. Калі ты не можаш зрабіць того ж самага, тады ты сам вінны ў гэтым. Ой, нахрен ідзем. Не падабаюцца яны мне. Вось прям не падабаюцца. Мудні яны просто. Вось і ўсё. Так, давайте аўтасартыроўка. Трошки разберемся з кнігамі, потому что гэта то, што вы любіце, гэта самы той контент. Топ-1 контент на Твічы, каб вы разумелі. Я перакладываю рэчы ў інвентары. Так. Пум-пум-пум. Гэта ўжо ёсць. Это ўсё лухта. Guardian Angel ёсць. А дзе? Дакладна, нічога для чырвонага прынца не было. Мне нічога тут няма вывучыць. Лоіс, цябе яшчэ штосьці не вывучанае, можа, засталося? Не, падаецца, ўсё ў парадку. Хтосьці кінуў гандляроў шмат грошаў. Мне проста падаецца такі скейлінг у гэтага самага, у гульні. В сэнсе таго, што прадметы даражаюць з кожным узроўнем. А грошай прыбытак у мяне не той, каб расце, то бок у мяне яшчэ плюс-мінус неблагі варыянт. Так, ведаеце што Так, добра, гэта ёсць прадметы. Давайте разберемся з прадметамі. Пэйн палачкамі не карыстаецца. Перадаем усе палачкі. Зараз я размяркую ўсё па персанажах, як я бачу. Гэта бы ўсё папрадаваць. Золатыя. Але я боюся сябе траўмаваць тым, што я, карысна штосьці прадам. Дарэчы, вось гэтыя унікальныя, з унікальным імем амулеты, яны ні разу так і не спатрэбіліся, як можна на продаж адпраўляць ужо. Так. Гэта перакінез і некраманты. Добра, разберомся гэта. Это не тое, каб замена, перакінез некраманты на продаж ідзе. Палочка Лоіс. Усе палочки просто Лоіс аддадзім. Ножик на продаж. Гэта на продаж. Гэта Хансман, гідрасафіст, аэратургія. Гэта даклад... не, яно... Якога ўзроўня 16-го? А што ў Лоіс? У Лоіс лепей зараз. Перакінез гідрасафіст. Не, у Лоіс лепей. На продаж. Аднаручны. Не, со статусами у нас лепей. Броня вечных, якая я ні разу нават не апрануў. Супер унікальная броня, якая ні разу не скарысталася. Тут такого прадметаў, якія можна было просто па адчуваннях выкінуць. Так, это на продаж. На продаж. На продаж. На продаж. Так. Проводим по крыху сабе ў парадак, это ўсё. Так. Вось гэта двуручны на продаж пойдём. Так. Гэта на сілу? Гэта нават лепей. Трохі. А ў яго есть месца? Так, ён можа нават узяць сабе гэта і не згубіць нічога карыснага. Так. Давайте, Чаму? Што адбываецца? Чаму інвентар не закрываецца? Ось, зараз зачыніўся. Так, наводзім парадак далей. Зараз выкінеш, а праз акт будзеш бухцець. Так, я буду бухцець. Не, бухцець я люблю, вы што? Не побухцеш, не пражывеш. Так, Лоіс. Чырвоны прынц. Так, я вось штосьці згубіў. Так.
Вось гэта можа быць апрануць. Але я губляю сілу. 3 сілы гэта нармальна, так, ну, згубіць. Таму я і не апрануў, таму што навошта губляць 3 сілы. А штука праз толькі для сілавых персонажаў. Хоць ты прадавай яе. Яна як бы... Не, ладно, не буду зараз прадаваць. Яна як бы крутая, але ў той жа момант не крутая. Так, добра, гэта для фокуса у нас. Што? Інтэлект, піракінез, аэратургія, некрамантыя. І 2 інтэлекта. Гэта так-то лепей, чым у нас. Тое, што зараз апранута. У Лоіс гэта можа быць яшчэ лепей. Не, у Лоіс горш. Давайте нашаму персонажу, вось гэты фокус, ён адпраўляецца Фейну. Вось адзінае, што я так і не знайшоў, Dispel Illusion. Здымае небачнасць ілюзіі, якія выставіў Salowman. Я ні разу, я не так і не знайшоў, дзе гэта скарыстаць. Там камень можна было разбіць, мне падаецца. У яго пячоры. І гэта адзінае месца. Давайте просто по приколдесу, потому что я збираюсь гэта здымаць і забыть про яе. Dispel Illusion Trinity 2. Дзе прымяніць? Ага. Добра, гэта нават не там. Гэта, памятаеце, перад алтаром я паклаў галаву Александра і зняў ілюзію. Яе можна было зняць гэтай штукай. Вось і ўсё. Тады ён мне не патрэбны, па сутнасці. Усё, гэта адзінае, для чаго ён выкарыстоўваецца. Вось, можна было навучыцца кніжачцы гэтай яшчэ, дарэчы. Давайте оверлей здыму. Вось, з'явіўся мій персонаж, у мяне просто адзін з оверлеяў, ён бярэ і просто ламае ў гульні адлюстраванне персонажа тут. Так. Добра. Гэты нож мне няма куды, хоць і называецца смешна, але я лепей грошы ад яго атрымаю. Так. Это на силу? О, цікаво. На силу штука. На продаж яна пойдзе. Вось гэта на інтэлект. Яна... І некрамантую дае. Так, реально, я вельмі файна зрабіў вось эквіп. Зараз нажым руны. Руны дастаў. Усё. Падаецца, гэта у нас усё. Гэта абутак бескарысны. О, замена Лоіс будзе. Вось так вось. Просто таму, што дае больш брані. Пальчаткі, фінес, ну у нас тут праблема трошкі. У нас пакрыху ўзнікае крыху крызіс з сетам на Іфана. Іфан даволі моцны, але гэта самае. Яго бягучы сет настолькі моцны, што я не ведаю, ён яшчэ не хутка... Ён яшчэ можа быць ўзровень 2 нават пратрымаецца. Вось, мне было больш шкада яго прадзіваць просто. Так. Вопратка, дарэчы. Якая крыху дае больш брані, так? Але на той же самы ўзровень яна. Ну таму што якасць просто вышэй, вось і ўсё. Так, вось гэта на продаж. Пярсцёнкі, перакінез, аэратургія. Пам-пам-пам, геамансер, аэратургія ў яе ёсць. Ну, такое. Як бы замена ёсць, але сумнеўная замена. Добра. Можа палачкі? О, тут. Палачка на 3 інтэлекта. На 14 ўзровень? Не халера сабе. Тут была 10, у меня 10 палачкі на высокі ўзровень падалі. Давалі да халеры інтэлект. Няўжо я... Альбо я іх не браў просто ніколі. Ладно. Так, посах з 3 інтэлектамі. Мне і так уже ёсць такі. Вось чаму я яго сабе не ўзяў. Эх, нешта пакрыху... Сумнеўна, карацей, усё гэта. Дабл нот. Во, вось гэта, для бартеру. Што ў цябе? Во! Знайшлі для нашага
Прихожу на Іфана. Оп. Ну, все, подається. Подається, нарешті навів порядок. Зараз я ще до одну краму зайду і раптом весь цей порядок нахрен пустить. Так. The Ти чел. God King demands blood, understand? If you can't deliver that, then you've no business eyeing mine. А, до речі, ні, не ось так зробимо. Ось так зробимо. То, що на продаж відправляється до Іфана. Это все на продаж. Заробимо криху грошей. До речі, за того, що ціни ліпі у інше місце, я думаю, що варто телепортнутися зараз на Леді Помсту. Тому що зараз дорогі предмети пойдуть на продаж. Я просто, звичайно, продаю абидія. Але глобально ефективні, я так розумію, продавати там, де у мене висока репутація. Ось там, що я так більше зароблю. Ну і ось. 14 тисяч. Літерально. Есть? На опошнее. Блин, тут фильтров не хапає все ж таки. Прямо яких-небудь крутих. Ну да ладно. Так, я заховаюся. Я думаю, що я зароблю. Я все ж таки скористаюся модом, який вертає мені у перший акт. Мені хочеться поглядіти на ту броню, а то що стільки розмов було, правильно, і квести ожидаю скончити. Тому, може бути, я погляджу. Сьогодні, може, ні, але може я знайду спосіб, як саме вернутися у перший акт і отримати, ну, без необхідності перезагружатися і перепроходити гульню, отримати ту броню з першого акту. Щоб собрати на 20 уровень сет потім. Плута атрымлівае 5000 ад Nine Ravens. Пачакай-ка, Плута гэта ты ўжо пачаў прасоўваць яго, альбо гэта прям толькі што ўляцела на яго спіс. Плуто... Окей. О, альбо не. Магчыма, Плута гэта якраз таки тое, што я табе магіччык хацеў закінуць. Я у него більшості є, ні? Нема. Не, подається не яна. А, ну правильно, я ж забувся тоді додати ту штуку в плейлист. Плейлист, вішліст. Я ось плейлистом називаю. Так, додав собі вішліст. Там Хайлікс. Там Хайлікс номер 2. У подобном стилі. Ну, як, не у тим же самым стилі. Гэты больш звычайны, што ли. І нейкая цікавая сістэма магіі, таму што на пальцах, ну, тыпу, у цябе рукі, ты на пальцах карацей магію ствараеш, нешта такое. Так. Хто там ходзіць? А, гэта Джейхан. До речі, Джейхан нічога, ён нешта прыціх. Они богообудженные. Мне не место на безыменной выспе. Что я могу тебе сказать, что как ты был максимально осторожно с каждым кроком, який ты робишь. Что я думаю на конт Мелоди? Почекайте-ка. Мы уже, подається, з ним розмовляли. Я на гэту тему все. Добра. Мне невядома просто справа ў тым, што я не знайшоў другую палову Сворнбрейкера. А яна не ведае, дзе Сворнбрейкер знаходзіцца, другая палова. О, блин, не халеры, та сабе ў яе заклюнуў. І я дакладна ў яе ўсё тут набыў. Бо... Не, мне падаецца, мне яшчэ парадак з кніжачкамі патрэбна навесці сабе, ну, у сэнсе, ў скілах. У Фейна, упэўную, яго ў першую чаргу. Бо ў яго трошкі... А, у мяне ёсць Black Shroud, але я, блин, я крыніцы забываюся карыстацца ў яго. Штабойкі не такія складаныя, мне шкада крыніцу карыстаць. Можа быць, давайте Shroud гэта прабяром, хрэн з ім.
Хаця з іншага боку будуць складаныя бойкі, будзе неабходнасць, так? Я проста лепей, ну, большасць боек, яны абсолютно простенькія. Каразійны дотык. Так. Кладзе, добра. А што-небудзь... Вось гэта, Flaming Crescendo. Хоць хтосьці кагосьці рамансіць. Но у нас неяк з рамансамі неяк не атрымліваецца. Не кладецца. Живая сцяна. Не. У нас занадта і так праблемы па колькасці таго, куды мы што можам тыркнуць. Давайте Flaming Crescendo. Вось гэта вельмі танная здольнасць і даволі моцная. Это вельмі дзіўная камбінацыя, яна каштуе адзінку, то бок, а па сутнасці нічога. Вось, а ў выніку наносіць пашкоджанняў як ну, нармальны заклён на 2. Адзінае, што яно адкладзена ў часе. То бок, ну, вось, ёсць як бы мінус. Во, благословление ўзяць. Вось што мне патрэбна было. І ось так. Няхай благословление будзе. Бо фейн шлёндра, абы па бардэлях швендацца ці смактацца нейкімі вядзьмакамі. Ну, я рамансіў, усё, што рамансіцца, альбо мне цікава рамансіць. Вось такая вось штука. Пакуль гэта настолькі заводзіла ў бардэлі. Так атрымалася. Яно само. Так, мы на выспе зноў. Вяртаемся ў лагер. Той. Так. Гэта лагер. І зараз будзем з лагерам гэтым ваяваць. Просто пазбавімся ад іх, потому што яны мне не падабаюцца. Таму што гэта прыслужнікі бога караля, яны шалёныя, караце, усе. Не падабаюцца яны мне. Так, ідэальны пачатак заўсёды было вось так. Вось так. Адыдзем. І вось гэта Wordless Aura. Что ты робишь? Затишаешь? Ага, добра, яны перманентна затишаюць усіх навокал. Тады важна трымацца падалей. Мая магія... Так, ты, чырвоны прынц, ты ідзеш у самую гушчарых, там, туды, у самы натоўп. Пейн можа пастаяць вось тут. Спокойно, без праблемаў нейкіх. А Ифан можа стаць вось тут, каб скарыстацца невялічкім бонусам на вышыню. Бо чым вышэй ён знаходзіцца, тым больш пашкоджанняў не наносіць. Блин. Десять ты ўжо. Бам! Ёсць, пачалася бойка. Угу. И мы вынесли ей уже частку здоровья. Давайте ёй высветы выбух. Пейну паскарэння. И чысціню розума. Ён падвышае віц, а я, дарэчы, што віц дае? Віц, по-моему, крыты падвышае, так? Так. У выніку 6% крыта яшчэ вырастае. У яго і так даволі высокі, з гэтым у яго становіцца там, у яго і так 50. Насамрэч, мы можам нават і бессэнсоўна ўжо віц даваць. Яшчэ раз пагляджу, што ён дае. Інтэлект на 4 і віц на 9. А, на 9%. Не, гэта добра, то бок 10%, можна сказаць, крыта яшчэ вырастае. Гэта не блага. Ignition пакуль далёка ворагі знаходзіцца. Давайте Mend лепей. Каб фізічная броня была ва ўсіх. Цудоўна. Адразу шмат дзеянняў, просто з-за таго, што ўсё адзінку каштуе, я 4 заклёна спакойна раскідаў. Так, давайте першая правакацыя. Каб гэтыя не адыходзілі далёка. Далей, вось гэтая зацішаючая. Я не жадаю, каб ты кудысьці хадзіла. Таму атрымаю вось гэты удар. Алхімік нейкой лухтой ён займаецца. Так, карыстаемся яшчэ баражам. Я жадаю проста ад гэтай пазбавіцца, каб яна сайленс не накідвала. Цудоўна, мінус. Ёсць. Далей, вось гэты чэл. О, вось гэтага. На яго бяром і прабіваем яго, будзем фізічным атакам прабіваць актыўна.
Мы Амалегу забілі нават настолькі моцна, мы зараз б'ем. Мы 17-й, так, наколькі я памятаю. Так, мы 17 ўзровень, гэта 16-й, гэта жарцік просто. У параўнанні з тым, што можна было бы. Максімальна просто. Давайте вось гэтага чала маланочкай. Ранак абаранак, вітаю, антагоністачка, вітанкі. І... Давайте. Нічога не патрэбна насамрэч дадатковага рабіць. Мы можам спакойна кінуць просто броню магіі на чырвонага прынца і ўсё. О, гэта яшчэ далучыцца. Добра, хвароба на чырвоным прынцы. Нічога, мы разберомся. Дабіваем. Блин, гэта алхімік, мне падаецца, мы яго даб'ём проста звычайнай атакай. Так. Мы звычайнай атакай яго спакойна дабіваем. Што мною было прапушчана, куды на гэты раз ідзём. Спачатку стрыма, насамрэч, я больш парадку наводзіў. Зараз, што мы робім? Мы разбіраемся з рэштай чорнага кола на паверхні, а потым мы пойдзем у глыбіні выспы ў нейкае месца, якое называецца Акадэмія. Вось. Я ўжо ў яе трапіў, таму што знайшоў абыход, але я пайду зараз праз галоўную браму, таму што мне цікава проста, як гэта будзе выглядаць. І мы ідзем атрымліваць нашу боскасць. Дзесьці глыбока пад зямлёю знаходзіцца крыніца, калодзеж, які, калі мы атрымаем з яго дастаткова крыніцы, мы зможам у выніку атрымаць сваю боскую сутнасць. Вось такая ідэя. Гэта наша асноўная сюжэтная тое, чым мы займаемся. Бам! Але зараз чорнае кола і рэшткі яго, што засталіся, таму што мы яго амаль на ўсёй выспе перамаглі. Гэта апошні лагер, які я ведаю. Так, чырвонаму прынцу нешта накидываюць. Было бы гэтага ривера... Давайте... Блин, я неудало стою. Не, так чырвонага прынца заб'ю просто. Давайте вось так. Раз. І яшчэ... Что яго фізічная броня высокая, я не ожидаю. Вось так, давайте, полумем. Нормально, павучок, давай. Просто я насамрэч павучка поставіў больш для таго, каб ён яму дадатковую атаку нанёс. Так, чырвоны прынц, падымі шчыты. Цябе неяк усе цэліць? Зразумела, пераходзім да акадэміі, да навучання, прапускаючы пляжны эпізод. Так, мы вось зараз у пляжным эпізодзе. Ён самы. Таран. Могу таран. Бам, -1. Яны ўсе даволі далёка, і пакуль яны тут па крыху падыходзяць, я спакойна іх расстрэльваю па парадку. Так. Суперправаднік гэты бессэнсоўна пакуль. Можа быць, мы яго тэлепартнём? Так, давайте тэлепартнём у гэтага чэла. Вось туды. Няхай ён ідзе яшчэ далей. Адзінае, што я сам сабе па сутнасці расцягваю ў часе. Не, я магу дацягнуцца ж, правильно? Добра. Я так і зраблю. Я на яго вось гэты вінтербласт кінуў. Там дваіх няхай замярзаюць. Рэгенерацыя. Толькі не на чырвонага прынца рэгенерацыю. Яго зараз статус, які дамажыць яго за тое, што яго лечыць. Ну нічога, чырвоны прынц пратрымаецца. Трывалы хлопча. Я настолькі іх здзяўбаў, яны літаральна толькі чырвонага прынца б'юць. Што для мяне ідэальна насамрэч. Ну, акрамя таго моманту, што яго зараз заб'юць. Ау! Мне не падабаецца. Можна не забіваць чырвонага прынца? Давайте... Рэактыўны удар. Вось гэта, рэактыв шот. Вось так. І рикошет. Судоўна, нормально настралялі. Адзінае паскарэнне, по-моему, яго зараз знікне, так?
А ўжо знікла. Clear Mind ўсё яшчэ застаецца. А, не, Clear Mind, дарэчы, на некалькі штук накладваецца. Таму нормально. Не, Clear Mind убрато. Наткнення не дацягнемся. Нічога не дацягваемся. Давайте чакаем просто. Добра. Там я... О, блин, там яшчэ один чел быў. Я не заўважыў. Мы можем дацягнуцца вось так. О, ідэальна выглядзіце зараз. Бам! Самым-самым краем. Я могу яшчэ фаерболом дацягнуцца. Могу дацягнуцца. Неблага, неблага. Я думал, у тебя зачепить реактивным ударом. Вы же мудак. Ну да ладно. Так, Червоний принц. Червоний принц зараз під погрозою. Ось зараз ён вернуў сабе статус. Мы, можа быць, зараз. Я могу нешта такое зрабіць, каб ён не помер, а? Каменная броня першая. А, не, статус Декейнг усё яшчэ на ім ёсць. О, знялі, і на ім регенерацыя зараз ёсць. Цудоўна. Выпіваем зараз зелля якое-небудзь вялікае. Это 1200 выпіваем. Атака по площади. Цудоўна. Я могу... Не могу я дацягнуцца адразу да ўсіх? Могу да ўсіх дацягнуцца, але гэта зачэпіць чырвонага прынца. Я не жадаю чырвоным прынцам рызыкаваць, давайте ударом так. О, не, вы паглядзіце, усіх траіх. Цудоўна. Гэтага шакаваў, гэтага таксама атакаваў і аднаго забіў. Ідэальна. Ці магу... Ой, і на чырвонага прынца ўхіленне яшчэ кінуць. Оп. Спрабуйце паатакаваць яго. Пам. Чел паспрабаваў паварушыцца. Так, пазбавіўся яшчэ ад аднаго. З'едзем яго цела. Цудоўна. Пачакаем, хлоп. Так. И. Блин, тут тоже придется подойти. Крывачок раз. Есть выбух? Давайте выбухом. Вось так. Цудоўна, на двоих одразу. А? Чому він там мене вибухнув? Незрозуміло. Так. Пейнджа марионет королева, фактично праз яго королев проявляє свой фетиш, ніяк так. У навукових метах, так. Виключно наукове дослідження проводжу. Так. Усё на наведванні борделю виключно, тому що таку потребує наука. Так. Ось гэта кидок. І було б файно яе давіць. Але мне падаецца, яна помре сама. Так. 99-100 гэтым пашкоджаннем, 128-134. Яна сама помре, просто ад двух статусаў. Добра. Я могу... Не, брецом не дотягиваюся. Давайте скок. Ось так. И будем тут. Цудоўна. Падаецца, пажэрце фейны любілі нават больш за романса. Пажэрце? У сэнсе? Ну, што... Дык гэта таксама навуковая штука. Гэта выключна дзеля навукі. Таму што я там мог атрымаць новыя веды. Усё лагічна. Так, бараш, мне падаецца, гэта нават можа забіць. 1000 здароўя просто за один стрэл. Які ж кайф. Так. Я не могу подойти неяк бліжэй. Давайте... Ось так, скок. И тут за 0 день. О, ідеально, як же кайфово, а? Мне нават хопіць на один стрел, может быть, яшчэ? Не, один день не застаўся. Так, ось так подойдем, конец.
Лоис, просто подыходь. Я там не дотягнулся, так? Ну, пройдем праз полами. Не хапае дзеянняў. Конец ходу. Пера выкапаемся. А, гэта ж чырвоны прынц. Навошта я туды цэлюся? Я не туды глядзеў нават. Бам. Вось она померла на сваім ходзе, просто зрубіла яго. Так, хуткасць і пабеглі. За 2 дзеяння. Прыбеглі. Давайте Ифан. На, трымай. Чисто розум. Мы тут уже апошняга добиваем. Калі разберемся з Полом, тут есть один магістр, які быў у пастцы, яны яго схапілі. Вось, і я думаю, я гэтым скарыстаюся трохі. Ён далей дайшоў толькі. І так ён не дацягнуўся, так? Одно дзеянне прыйдзецца патраціць. Вось так. Пракінем яго, потому што нечага тут стаяць. Всё, паляжыць. І каб з атакай яшчэ дзеянне зрабіць, правильно, тут 3 пункты дзеяння, а лицом я магу за 2 пункты дзеяння нанесці пашкоджанне. Файна? Зараз будем добіваць. Цудоўна. Так, вся команда збіраецца назад. Лечимся. Стары двуручнік. Колькі ты каштуеш? Ну, штосьці каштуе. Забяром. Так. Нам яшчэ тут аглядаць і аглядаць. Дарэчы, каб аптымізаваць свае грошы, я толькі зараз зразумеў, я гэтым не карыстаўся ўвогуле, але, ну, яно просто расцягвае час, і неабходнасці вялікай не было. Можна было бы абкрадаць гэтых чэлаў перад тым, як з імі змагацца. Літаральна спачатку абакраў, потым просто пабіўся з імі. Так. Гэта, дарэчы, не мае ніякай прывязкі. Яна даволі неблагая для чырвонага прынца. Не чакаў такую броню сустрэць. Гэта Ифану. Палачка на 2 інтэлекта. Ўсё яшчэ на 2 інтэлекта. Ну, давайте перададзім Лоис. Потому что гэта не настолькі прям адрознівае ад астатніх. Цудоўна. Гэта на сілу. Гэта ідзе чырвонаму прынцу. Персцёнак. Перекінез і некрамантыя. Перекінез. Прям лепей за любы з маіх. Абавязкова экіпіраваць. Retribution. Вось гэта для бартеру. Альбо для лору. Ифану дадзім. Дыамент. Эсенцыя. Гэта на продаж. Гэта на продаж. Все. Мне падаецца... не ўсё. Люстэрка чорная, на якой ніхто не адкажа ўжо, таму што мы іх лідара салат, карацей, нейкі... салатны чалавек. Я не памятаю, чамусьці яго імя ніяк. Калі пабачыў, то запамінаю, але вось гэта максимум на дзень, гэта мне хапае, потым не забываюся. Салатны чалавек, карацей. Так, ты, Фінес, добра, ідзеш да Ифану. У іх неблагі раштунак, дарэчы. У плане пажэрці я файна насамрэч разумею. Абед. Ну наконт абеда я гэта самае. Я сам зраблю перапынак хутка, каб паснедаць. Тотэмы некраманты. Усё у нас ёсць. Блин, не туды дадаў. Міма тракнуў. Так, ты... Ось. Ёсць. Падаецца... Усё. Не? Паразмаўляць з магістрам просто трэба. Вось тым, які ў пасцы быў. Салатны, салодкі, саламон, сала. Ну, нешта там такое. Падаецца, у яе няма толькі вось гэтага айсбрейкера. Хейлсторм. Сур'ёзна? І гэтага няма. Добра. Новую здольнасць толькі атрымліваем. Суперправаднік і навальніца. Гэта ўсё у нас ёсць. Добра. Няблага. Шчыра лепей, чым я думаў.
з людзьмі ў рэальнасці гэтак жа, з людзьмі ў рэальнасці я просто не даю мянушкі, вось і всё. То бок забываюся імёны я так же сама. Я магу згадаць одну літару з імя і ўсё, і на гэтым як бы зламацца. Конец. Вось, а пераблытаць імёны, асабліва калі імёны падобныя, напрыклад, імя просто мае першую літару аднолькавую і у ім колькасць літар прыкладна аднолькавая, і калі я з гэтымі двума людзьмі працую, я заўсёды іх блытаю. Мне зараз на працы прыклад ёсць. Я абавязкова аблытаю у людзей імёны. Прям мне складана. Гледзячы на тое, што яе кат уже мёртвы, магістр усё яшчэ паралізаваны сваім жахам. Яна згубіла розум. Абсолютно не здольна уже дзейнічаць. Жорстка, конечно. Ну да ладно. Так, магістры нам не тое, каб ворагі зараз. Калі няма Александра, максимум лідар яшчэ Даліс, па-моему, якую ўсё яшчэ жыва. І там ёсць яшчэ адзін нейкі дарацца, які таксама варыянт. Вось ад іх пазбавіцца, калі я не пазбавіўся ўжо, што я не ўпэўнены. Вось, і, в прынцыпе, як бы ўсё. Мой канфлікт з магістрамі скончаны. Глядзіце, я возьму перапыначак. Зараз будзем паснедаю. Вось, хуценька. Зараз вас пакіну просто з маёй камандай прыгажуноў. Чого на прынцы неяка зноў за сама. Блин. We're getting close, Chief. Так. Чого на прынца просто збілася неяк у яго усё. Чого на прынц? О, во, выправілася. Вам просто хоць штосьці было. Ось, пакіну вас з усёй камандай і Сірам Лорай, які таксама тут у нас дапаможнік. Вось, я зараз паем. Я пагляджу яшчэ, можа быць, у інтэрнэце. Смачnego. Смачnego, дзякуй вялікі. Я пагляджу яшчэ, можа быць, падчас пакуль буду есці ў інтэрнэце, дзе другую палову Swornbreaker знайсці, таму што нешта я яе прапусціў. Рэальна, я просто збіраюся ўжо ісці ў акадэмію, я так разумею, гэта канец просто Swornbreaker. Можа, я прапусціў які куфар. Так-то лакацыю мы ўсю ўжо агледзелі. Нам літаральна адзіны шлях — это ўнутр выспы. Вось, ну да ладно, можа быць, я просто нейкія дзверы прапусціў, мне такое бывае. Вось, побачымся літаральна. Я кажу, а у мяне нават я да перапынку не гатовы, у мяне няма кнопачак. Вось, я адправлю вас на перапынак, адправлю твічоўскія гэтыя рекламны блок, каб прыролы прыбраць, таму што гэта адзіны варыянт, як я магу гэта зрабіць. Вось, і па сутнасці, вось, побачымся праз 5-7 хвілінак. Пасля таго, як я пачну перапынак, таму што я ўсё яшчэ чакаю, дзе там мае кнопачкі, калі яны з'явяцца. Яны доўга неяк загружаюцца. Вось, з'явіліся, зараз яны яшчэ жывуць, і адправлю вас. Хутка буду.
Я вярнуўся. Я так і не паглядзеў наконт Сворнбрейкера. Просто калі ён яшчэ далей будзе, то як бы ніякай праблемы. Але калі мы яго ўжо прапусцілі, будзе шкада трохі. Так, Сворнбрейкер. DOS 2. Так, знайсці лязо. Мне падаецца... Так, гэту я частку знайшоў. А, добра, у акадэміі. Усё, добра, мы нічога не прапусцілі, гэта яно ў акадэміі там далей знаходзіцца. Цудоўна тады. Тады мы, па сутнасці, скончылі на паверхні выспы. Мы зараз вырашым пазл і спакойненька ідём сабе далей. Так, дарэчы. Мы зараз іх пазабівалі. Можна духаў яшчэ паглядзець. Не, нікога няма. Дзіўна, дзіўна. Давайте яшчэ одну рэч пераправерым. О, тролль. Твой дух застаўся. Ён не пашаў мяне ў пячору. Хуценька пячору пераправерым, таму што я ўжо не планую вяртацца. Ну, каб быць упэўненым, што ўсё прям скончыў. Так. Жывы хтосьці застаўся на выспе. Вось гэта магістр. І не памятаю, падаецца ўсё. Не, цэлы храм эльфаў, ён застаўся жывы. Я у храме нікога не кранаў, акрамя тых, хто... Я мэту ставіў у храме эльфаў забіць Александра, і ахоўнікі Александра бодігарда нават пасля яго смерці працягвалі змагацца. Вось, хаця ўжо, тыпу, па сутнасці, мне да іх прэтэнзій ніякай не было, але яны вырашылі, што будзе па-іншаму. Тут, дарэчы, вось тут. Мне падаецца, вось гэты камень можна зараз як ілюзію зняць. Я жадаю паспрабаваць. Мне якраз ёсць шалом. Дзе ён? Вось он. Вось. Во, здымаецца як ілюзія. Цудоўна. У выніку хутчэй будзе хадзіць. Неяк духоў не бачна больш. Ну, падаецца, насамрэч нічога я не прапусціў. О, дух гэтай застаўся яшчэ. Віндзего. Я з ёй не паразмаўляў. Ну добра. Ён прыйдзе, ты яшчэ пабачыш. Ну, цудоўна паразмаўлялі. Тады вяртаюся назад на... Так... Да брамы. І справа ў тым, што я знайшоў сакрэтны праход. І там можна было бы абысці гэтае ўсё. Але зараз я пайду скрозь галоўную браму. Прям вось як я прыйшоў. Давайте-ка захаваць. Так. Па парадку. У мяне ёсць у квесце акадэмія. Так. Мы ўвайшлі ў акадэмію. То бок гэтая штука закрылася, тыпу, так? Дзе яно было? Может быть, оно просто... Споры, 4 реліквіі Ревелона. Ну, то бок я одну, мне падаецца, реліквію нават яшчэ і прадзяўбаў. З DLC-шки. Так. О, пачакайце-ка. Даследаваць акадэмію. Акадэмія гэта тое, дзе мы вялі даследаванне. Гэта Фейна знаёмае месца. То бок мы зараз па сутнасці акадэмія гэта тое, дзе ён раней быў. Это, конечно, ўсё цудоўна. Але дзе падказка? Ну, падаецца, так яно ў архівы адправілася. Іншага тлумачэння няма.
Вось. Вось оно. Добре. Сонце у нас у Врогера, Араліка і Зорлстіси. Зорлстіса, Ралік, Врогер. Врогер, Ралік гэта адзін з іх з людзей, адзін з іх з оркаў. Я не памятаю які, але мне падаецца нармальна. Сонца, Зорлстіса, так. Ну не, гэта орачы. Так, вось орачы, сонца. Правильно? Сонце ёсць. Эльфійскі не. Імп не. Дворф не. Пачакайце-ка, а дзюны? Я не атрымаў дзюны. Слухайце, я забыўся одну штуку. Так, я не схадзіў у храм дзюны. Пачакайце-ка, гэта яшчэ не ўсё. У нас не скончыліся справы. Я нешта забыўся пра дзюну абсалютна. І гэтая вотчер мне пытала нешта, по-моему. Не? Табе нічога не патрэбна? Добра. Я нешта прадзяўбаўся, мне падалося, што я ўсё зрабіў. Это памылка. Не-не-не. У нас застаўся адзін храм. Я як бы магу і не рабіць яго тэхнічна, таму што я ўжо знайшоў шлях у акадэмію. Але я ожидаю, потому что гэта дадатковы досвед, які складана ў гульні набываць. Ну, типу, ён не бясконцы. Ось, плюс тут можа яшчэ штосьці цікавае сустрэць. Ось, і дадатковыя досвед, бойкі, вось гэта ўсё. Адныя плюсы. А выкінем. Ну, блин, у дзюну складаней за ўсё гуляць было бы ў самую спёку. Так што яно пакуль не. Я ў яе, можа, калі-небудзь яшчэ працягну, але трошки пазней. А гэта двуручнік, і ён іфану адпраўляецца адразу. Так. Голова. Голос, які не належить табе, уздымаецца ў тваім чэрапе. Ты не з'яўляешся дзіцям дзюна. Сыходзь альбо сустрэнешся з яго лютасцю. Не сыйду. Нахрен ідзе. Я могу, конечно, прикинуться дворфом. Я не супраць насамрэч. Таму што гэта якраз такі дадатковы досвед не будзе. О божух, наколькі тут... Ведаеце, што я буду правяраць зараз усе гэтыя вазы, таму што мне ёсць Lucky Charm, і я ўжо трошки шкадую, што я яго маю. Не, ён цудоўны, ён насамрэч ачмарэнная штука. Дае верагоднасць, што я знайду дадатковы прадмет. Дарэчы, наконт Lucky Charm, мне падаецца, у бартер у гэтага яшчэ ёсць прадмет нейкі. На бартер у нас, так? Не, бягуч дае фінес. Без варыянтаў. Ён настолькі круты, што там бессэнсоўна не браць яго. Ну і ладно. Так, ты на продаж, дарэчы, ты на продаж. Ну і ладно. Не і не. Я зараз у Індіана Джонса гуляю, і вельмі няўдала акт у Егіпце трапіў на спеку. Боже, мяне і так увойдвала ў выглядзе ад першай асобы. Ідэальная гульня на спёку гэта The Long Dark. Тут статуи оживают? Эй, отойдите, не бейтесь там. Я могу их просто атаковать? Давайте я один пробегусь тут. Он же не дотягнется до меня тут. Правильно? Не дотягнется. Обираем просто все это. Гімалаі аказаліся нашмат больш прыемнымі. Там, ну, вядома, што лакацыі розныя будуць. Ну, карацей, моя рэкамендацыя пад спёку The Long Dark. Самае тое. Вы чуеце, як свісціце ветер, як холодна, як замерзае ваш персонаж, а вы такія тёпленькія, утульненькія. Наадварот, плавіцеся ад спёкі і хоць нейкі холод хоць дзесьці хаця б у вашай фантазіі ёсць. Вось такая хрень.
Так. Ахоўнікі, некаторых яны забілі ўсё ж такі, гэта ахоўнікі. Ну, у сэнсе з ворагаў. З чорнага кола. Мне не цікава. Книжечку читать не будем. Опаньки. Палочка. Пацешна, зараз нас заливае дожджиками, а я гуляю у Сіамі, дзе вельмі мокрая джунглі. Прямо яно быццам бы спецыяльна абірае, так? Ось, дарэчы, можна гэта лоес аддаць. І плюс-мінус няблага будзе. Хаця па сутнасці магам гэтыя палачкі і посахі яны не тое каб актуальныя, толькі ў пачатку важна, што ён там пашкоджанні якія наносіць. Важна толькі тое, колькі ён табе сілы дае. Ну, у сэнсе там інтэлект, напрыклад. Потому што яны ж по-моему, не ўплываюць напрамую на сілу заклёну, правильно? Просто калі ўплываюць, то ў мяне вялікая памылка. Так. Калі я б'ю... Ну так, это звычайныя атакі. Ну, заклёны ж не змяняюцца, по-моему. Зараз давайте одну перапроверку зробім. Гэта 204-225, так, наносіць. Зараз вызначыцца, што я ўвесь гэты час неправільна рабіў. Так. Я зараз возьму... Мне патрэбны посах. Вось тут посах быў, так. Які дае столькі ж інтэлекту, але дамажыць больш. Базово. І не мае аніякай розніцы, так, вось. Так, не змяняецца, усё без розніцы. То бок, па сутнасці, так, посахі можна абсалютна ігнараваць. Важна толькі тое, колькі яны інтэлекту даюць. Так, не пофіг. Ну што, давайте тады гэтых ахоўнікаў іх каменных просто выносіць. Мне-то што? Так, ты... Оп, оп. Крыт. Ой, ты будешь? А, можно еще вот так. Оп. Окей, то бок яны выносяцца спокойно просто. А ён даў досвіда? Я не заўважыў, дарэчы. По-моему, не даў. Давайте зараз наступнага яшчэ вынесем, і я пагляджу. Але мне падаецца, ніякага досвіду яны не даюць. Зараз. Оп. Так, так, і бараш. А, яшчэ не помер, ладно. 0 досвіда, можна не забіваць. Бессэнсоўна. А я спадзяваўся. Спадзяваўся на паўнавартасную бойку. Опа, захаванне адбылося. Так, каменныя ахоўнікі тут падазроныя з гэтым самым, з пасткамі будзе. Тэрыторыя дакладна. Па сутнасці, гэта апошні бог, гэта Дзюна. Бог дворфаў. І я якраз такі возьму і атрымаю алтар. Што? Окей. А, божак, ну там ахоўнікі гэтыя двое. Я іх не заўважыў. Стаять там сабе. Яшчэ якія-небудзь ахоўнікі, якіх я не заўважыў, не? Вось, і па сутнасці я атрымаю сабе благословленне Дзюны, і гэта проста літаральна для досвіду больше. Не больш ні для чаго. Ось, я жадаю якраз такі галоўную браму адчыніць, каб паглядзець, як гэта выглядае з галоўнай брамы, таму што, ну, праз задні мы можам прайсці, праз дадатковы праход заўсёды можам паспець. Які вы паглядзіце? Huntsman, Wits, Warfare. Якая штука. Адзінае, насамрэч, ён дае мала магічнай брані, не ведаю чаму для... А, ну правильно, ён на 16 ўзровень. Ифон может табе? Там яшчэ можна лімончик забраць, каб пырснуць ім потом. Возьмем. Так. Так, Huntsman, нам дакладна трэба адзін з іх узяць. Вось той злева, які ў мяне, які нічога яму па сутнасці не дае, ва ўсім лепей. А, ён слабей нават, чым ты, які на гэта ж ўзровень. Добра, ну ў любым выпадку вось. Вось так. Dragon's Twine, Warfare, Huntsman.
Scoundrel, што ўсё дае якраз такі узмацненне для яго атак, і яшчэ віц, які... А чаму? Я нешта такое зняў, атрымліваецца ў пэўны момант, што я згубіў 10% верагоднасці крыта. Шкада. Ну да ладно, у прынцыпе 40 ўсё роўно даволі высокая верагоднасць. Дастаткова моцна. Так. Ну што, тут трэба прайсці з нашага Іфана. Айо! Якая штука. А, яно разбіло ўсё гэта, так? Ну, просто можна вось так зрабіць. Не праблема насамрэч. Ён там усё разбіў, так? І нічога тут асабліва не падабраць. Золото 11, што шчыра не вартае таго. Зноў жа ахоўнікаў шмат. Давайте перемотаемся просто. 10% пунктов душнила модов. Ну, так. Дык не, ён же ўсё роўно 10%. Альбо я штосьці не разумею. Чаму яно не можа быць просто 10 пунктаў? Дзе, у сэнсе, 10%. Што я сказаў, я не ведаю. Блин. The Knight of Duna pounds his own helmet rhythmically. The helmet is buckled inwards in places. Rivulets of blood trickle from beneath the visor. Блин, я не тым персонажам, я не заўважыў, што там ёсць хтосьці акрамя ахоўнікаў. Было 50, стало 40, так. Мы згубілі 10%. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. 10 около 50 гэта 5. А, не-не-не-не-не-не-не. Гэта 10%. Ну, гэта там конкретно на 10 знизилось. Было 50, стало 40. Ну, ось. Конкретно отсотки. Так, з вялікімі ўзброенымі, слухайце, я захаваўся перад гэтым. Трэба пераправіць, просто я ждаў бы, каб мой персонаж з ім размаўляў. А, ну вось, не-не, нормально, мы можем зараз загрузіць спакойна. Мы недалёка дзесьці. Якраз таки перад гэтым пазлом, а там можа прапусціць. 1-0 на карысць дварфу. Не, гэта не лічыцца. Я не тым персонажам пачаў размову. Гэта не... Это не лічыцца. Я не адолеў пазл гэты... Як он? Мужикна. А? Ай-яй-яй-яй. Ау. Эй, чаму вы так далёка б'еце? Чаму вы так далёка б'еце? Чмурэлі? Так, усё. Вяртаем. Тэлепартуемся пірамідкай. Оп. Адпачынак на ўсіх. І ўсё, і тут мы падыдзем. Мне падаецца, тут будзе пахне бойкай. Вось. Таму мы, можа быць, пазмагаемся. Блин, я нават не ведаю. Чакайце, персонак той, які я знайшоў, ён... А, вось он. Не-не-не, персонак круты, ўсё ў парадку. Аднаўляць... Я што толькі што гэта зрабіў? Я ж аднавіў. Просто што у яго у моманце не было ляжанкі. Мне ляжанка у Фейна у аднаго. І я тыркаю, каб усю каманду аднавіць. Просто што Іфан адзін ідзе, правярае і потым вяртаецца. Дарэчы, у іх ёсць броня. Эх, ладно. Ну і ладно, ну і хрен з ім. Я просто ждаю, як пачаць дыалог, але пры гэтым не атрымліваць улыч кожны раз, калі я просто стаю. Можна, конечно, забіць адзін на аднаго з гэтых каменных, каб падысці прасцей было. Ёсць у мяне падазрэнне, што я магу дамовіцца, але калі не атрымаецца дамовіцца, будзе бойка 100%.
І хутчэй за ўсё усе тыя каменныя, каго я прапусціў, яны будуць агрэсіўныя для мяне. Давайте захаваемся. Праверым сваю тэорыю. Так, ось гэтага мы разнеслі, і тады можам спакойна падыходзіць. Адзінае пачакаць крыху, каб аднавіліся кулдауны ў Іфана, тому што ў яго там па 5 хадоў кулдауны былі зараз скарыстаны. Так, раз. Яшчэ адзін. Ёсць. Захаваліся. Ну што, вялікімі узброенымі кулакамі рыцар дзюны б'е свой жа шлем рытмічна. Шлем умяўся месцамі. Месцамі ён умяўся ўнутары. Кропелькі крыві бачна з падвізара. Смяецца. Хваліна смяецца. Падыходзь, паслухай мой жарт. Што я тут ахоўваю? Так, сказаць, што я ахоўваю храм Дзюны, багіню дворфаў, бога дворфаў. А, неправільна. Я ахоўваю нічога. Чуеш мяне? Нічога. Ён паказаў мне. І потым ты зламаў маё каменную ахову нейкіх перамоў. Я шчыра думаю, што гэта адзін з варыянтаў, але тады і хрэн з ім. Я уже зламаў аднаго ахоўніка літаральна на ўваходзе, я не збіраюся гэта прагульваць. Ён нахіляецца наперад. Глядзіць з-пад умятага шалома і... з-пад умятага шалома бачна яго твар і шалёныя неміргаючыя вочы. Это ўсё жарт. Тут няма чаго ахоўваць. Толькі хлусня. Ты сам пабачыш, калі ты памрэш. Так, перакананне памяцю. Сказаць, каб ён сабраўся. Ён павінен быць рыцарам Дзюны. Не нейкі смеючыся вар'ят. Пераканалі. І ён такі, ну нармальна. Так. Рыцар Дзюны расслабляюцца. Ён выглядае амаль спакойным, але ў момант праходзіць і яго маніякальнасць зноў вяртаецца. Хопіць размову. Чуеш мяне? Это можа скончыцца толькі адным чынам. Так, інтэлектам паспрабуем яшчэ пераканаць. Паглядзець глыбока ў яго шалёныя вочы і сказаць яму, што каб ён узгадаў сваю справу. Ён рыцар 7. І ты благабуджаныя. Ён не павінен падымаць сваю руку супраць нас. Атрымалася. Рыцар кланяецца і выдыхае. Калі ён зноў глядзіць на вас, штосьці змянілася ў яго вачах. Праходзячы маленькі момант розуму. Богабуджаная. Я бачу цябе зараз. Помолися алтарам, не дай бездані поглинуть у свет. Вар'ятство вернется. Я не дозволю себе быть небяспекай для тебе. Бывай. И он забіў сябе. Чмурыць, конечно. І, дарэчы, каменныя гэта ахоўнікі раптоўна... не, мне падалося. Мне падалося, што каменныя ахоўнікі сталі гэтымі самымі целамі, але не. Вось і пазмагаліся. Але гэта ўсё роўна досвед. У яго літаральна нічога няма. Реально, я прям нічога не знайду? Эх. Опаньки, амулетик. Ретургія, телекінез, персерверанс. Так. І дає фінес. До речі. Фінес Іфану може пайсці. Хоча мені падається, у Іфана там нешта помацней. Што у Іфана? 4 фінес. Там увогуле нават і не ў параўнанні. Мацней. Ну і добра, ні халеры няма. Давайте алтар Дзюны.
Carved onto the face of the Дуни, altar is a хутчей. dedication. Яна не... Хаця ён Дуна... Дюна... Я думаю, Дюна ўсё ж такі ён. Выразаны на алтары... In honor of Є- Duna, написано patron на of the алтары. dwarves. У гонар Long may Дзюны, their патрона mountain walls stand дворфаў. as a testament to him. Няхай доўга стаяць іх горныя залі у павагу да яго. Пакласці руку на алтар і There is памаліцца. no sign of life from the altar. Няма ніякага прызнака жыцця ад алтара. Вы прабягаеце па луннай месяцовай руне, якая выразана на яго паверхні, і сыходзіце. Месяц, добра. Ну, мне гэта ўжо вядома. Я ўжо гэта ўсё ведаў, што цікава. Але я зараз ачэвачку атрымаў. Не новая інфармацыя, але карысна. Добра. Мне трэба вярнуцца і паразмаўляць там яшчэ. А боже, у нас зараз усе папаміраюць, так? За труты, пакуль я прыбягуся. Калі ласка, сір Лора, не памры. Нормально. Все живыя. Я пропустила, што з тым ахоўнікам. Ахоўнік атрымалася пераканаць, але ён забіў сябе, каб не нашкодзіць нам. Вось такі прыкладны расклад. Так. Ифан, ты у нас один идешь. Туды. Оп. Так, а астатнія телепортуюцца. Пайшлі далей. Мы зараз скажем, што ахоўнік Дзюны ўжо таго. Ты перамог там, дзе ў мяне не атрымалася. Калі ласка, атрымі гэта як мою падзяку. І як падзяку ўсім, каму я служыла дагэтуль. Бласлаўленне арыгінальных шукачоў атрымліваеш ты. Яна дае табе маленькую, але цяжкі прадмет з выцвілы, можа быць, метал. Нягледзячы на то, што ён халодны, ён адчуваецца прыемны на дотык. Добра. Так, лук, які не мае шмат... Не, гэта бессэнсоўна, гэта ўсё бессэнсоўна. На інтэлект і для гідрасафіста аэратурга. Неблага. Я бы вось гэта, можа, ўзяў, можа быць, пашчасціць. Можа быць, гэта для Лойс будзе. Але я сумнеюся, у мне там такія легендарныя рэчы зараз у асноўным, што малаверагодна, што штосьці пераб'ем. Вось яна. У яе зараз інтэлект. Але я возьму, таму што больш брані, значна больш брані. Вось так, заменім. У Лойса іншая вопратка будзе. Шкада, ну трохі шкада яго, так. Але ён, ну, ён звар'яцеў, яго праклялі, бездань да яго дабралася. І, карацей, вось. Ён крыху прыйшоў у сябе. Калі з намі размаўляў, мне атрымалася пераканаць проста, што і бойкі ніякай не было, ён адразу проста кончыў жыццё. Так, я ўжо ўсё ведаю. Чалавечыя ёсць, ён на сонца замяняецца. І яшчар, па-моему, сонца таксама, так? Я гэта вычытаў. Зорстіса, так. Так, сонца толькі на 3 павінна быць. Зараз гэта пераставіцца. Усё на месца. А гэта што? Кандуктор гэты. Якіх мы назбіралі, там нехта у нейкая занотацыя было. Опанькі. Ёсць. Тое, што патрэбна. А цэнтры гэта проста ліхтарык, так? Гэта проста ліхтарык. Опанькі. І бар'ер зняты. Досыда мне за гэта не далі. Шкада, але праход, гэта асноўны праход якраз. Што я і хацеў. Духаў няма, акрамя тых, хто за мной бадзяецца. І пачвара. І калі сакрэтны праход, то глядзіце, я прыйшоў вось адсюль, і можна было прыйсці вось так. Альбо вось адсюль ад галоўнага. Мы зараз пойдзем праз галоўны праход, таму што мне падаецца, тут будзе больш боек. Я для гэтага спецыяльна сюды ўрываўся. Вось.
A bit like yourself. Я забыўся, а што з нашым археолагам? Якім археолагам? Які дух? Ён усё яшчэ за намі ходзіць. Ён частка сета. Я збіраю сет, вось гэты паглынальніка. І я не адолеў выніку. Типу, я пакою з таго, што прапусціў пачаткі, мне патрэбна пачаткі сабраць, я так разумею, будзе трэці дух, будзе іх утрох за мной будуць цягацца. Дзіўна, што ты яго не згубіў. Ну вось, як вызначылася. Так, Фейн, неверуючы, здраднік. Але любую здраду можна выбачыць. Не занадта позна, нават для цябе. Вось гэтыя пачвары бездані, я так разумею, гэта былыя яго раса. То бок, вось гэтыя ўсе пачвары бездані і кароль, бог-кароль, гэта насамрэч усё тое, што запіхнулі ў бездань гэтыя самыя семеро. Так, няхай ён патлумачыць. Гэта мы нам здрадзілі, а не наадварот. Ты здрадзіў свайму каралю. Ты адвярнуўся ад яго. І ты памёг да семірых лордаў, таму што табе было цікава. Таму што табе было патрэбна ведаць больш наконт Велюму. Твая здрада дала ім зброю, твае веды далі ім разарваць нашых людзей. Ну, карацей, нас ненавідзець, што з аднаго боку, так і з другога. Як тыя, хто ненавідзець караля, так і тыя, хто, семера можа быць нам толькі ўдзячныя. Your punishment was fitting to your crime, but your crime could be forgiven. Наказанне падыдзе твайму злачынству, але твоё злачынство немагчыма выбачыць. У яго літасці і мудрасці кароль жадае абмінуць твае папярэднія грахі супраць яго. Кароль прапануе табе на яшчэ дадатковы шанец. Прымі яго кавенант. Адмоўся ад фальшывых багоў гэтага сусвету і мортал смяротных расаў. Служы нашаму каралю і аб'яднайся з нашым народам яшчэ зноў. Вярніся дамоў, Фейн. Не. Просто не. Не. Просто не. Ідзіце нахрен. Што бог кароль, што семер багоў нахрен вы ўсе. Так, але мы не будем змагацца з тваімі рэшткамі смертныя. Прыйдзе час, калі гэта самае your husk. Добра. Прыйдзе час, калі мы злодзей, які схаваўся ўнутры цябе, павінен будзе сысці, калі ён усё яшчэ зможа хадзіць. Добра, окей. Дзіўна, я думаў, што зараз ім бойка будзе. Што табе сказалі, павісло ў паветры, як атрутнае воблака. Пачвары бездані былі вечнымі, ад якіх скралі крыніцу, каб стварыць цябе. Яны аб'ядналіся з безданню, каб яны маглі вярнуцца. Так. Вечныя былі знішчаны да вось гэтага стану, і ўсё яшчэ. Ці магу я абмяняць усю крыніцу ўсіх людзей, якіх я сустрэў, каб пабачыць, і каб яны вярнуліся да сваей эрганс. Як гэта? Эрганс вельмі шырокае слова. І добра, карацей, вярнуліся да сябе зноў. Мой народ. Што яны са мною зрабілі, гэта немагчыма проста атрымаць. Нам патрэбна аднавіцца. Блін. Наш народ трошкі ляснуўся. І вось для Фейна вельмі важны быў яго народ, яго людзі. Але таму, што ён не ведаў, куды яны падзеліся. Не маглі ж яны проста ўсе знікнуць. І вось зараз ён ведае, дзе яны. Але ці жадае ён на іх вяртання зараз? Лепей аднавіць сябе можа. Таму што ўжо, падаецца, шлях наш і народу раздзяліўся. Просто я не разумею, выбара. Я адчуваю, што тут ёсць выбар зараз перада мной.
Вось один выбор першы гэта ты павярнуць сваіх людзей і ці варта ли вяртаць сваіх людзей пытанне задаецца, але гульня можа мяне неправільна зразумець і вырашыць, што я жадаю іх вярнуць. Я не жадаю іх вяртаць. Другое, мои людзі, і аднавіць сябе. Я толькі не зразумеў, пра што ён казаў, калі я казаў пра аднаўленне. Тую? Што? Ну, то што яны з намі зрабілі, так. Ну, што яны з намі зрабілі, гэта немагчыма цярпець, нас павінна аднавіць. У сэнсе мой народ, што яны табе зрабілі? Не свейным. Окей. Просто, ну, тую... Просто гульня час ад часу кажа усё... Не, я ўсё зразумеў. Просто гульня час ад часу кажа ў зорачках, і гэта тыпу паразважаць на тэму таго, як штосьці будзе. Вось, ну, тады Фейн атрымліваецца як, ну, гэтай фразы не ад асобы Фейна ідзе, а быццам бы збоку. Вось, так, і просто гэта не заўсёды адбываецца. Час ад часу бываюць рэплікі ад, ну, на выбар ад расказчыка, скажем так. Ось, добра, ад першай асобы ідзе. Ну, я зразумеў, так. Ці варта ли іх аднаўляць тады? Тады ў мяне пытанне зразумелае. Progress is annihilation of one way of life by another. Прагрэс — гэта знішчэнне аднаго шляху жыцця іншым. Мне падаецца, мы і з'яўляемся прагрэсам. Suddenly, it all Раптоўна makes гэта ўсё мае sense. сэнс. Folks will do anything to survive. Who could Яны blame зробяць ўсё, што магчымае, каб выжываць. Хто іх абвінаваціць? What they pursued, they Тое, што яны pursued for пераследавалі, power, яны which is пераследавалі what для they're doing сілы. still. Яны ўсё яшчэ гэта робяць. Has to admire their tenacity. Трэба паважаць іх, гэта самае, як гэта, стабільнасць. Трываласць, насамрэч, там, в такім сэнсе. На хаду перахадаць. Вось я нават словы не магу вымовіць, які я жадаю вымовіць. Так, давайте-ка першае, што мы зробім, гэта спалучымся з сакрэтным праходам, якім мы знайшлі раней. Просто каб мы закрылі гэты момант. Это што? Рефлектор. Добра. Шкелет яшчура. Шкелет эльфа. Шкелет чалавека. Гэта семеро, гэта іх цела, і перад тым, як у той момант, калі яны ўзнасіліся, правильно? Не, пачакайце, 2 чалавечак шкелета. Не, гэта не яно. Я падумаў, што гэта літаральна, тыпу, семеро зараз іх целы. Яшчэ чалавек. Цікава. Смешна ад таго, што Іфану складаней за ўсіх атрымаць звычайную просто, ну, гэтай рэчы. Божух, на крыніцу атрымаць на падлозе. Таму што ён лётае бясконца, ён не можа дакранацца да зямлі. Мне патрэбна сет здымаць. Так, яшчура яшчэ прапусціў. Не, гэта карацей не яны, але хтосьці іншы. Атручаная... Добра, дзіўна. Але гэта народ стары. Ну, гэта вечнае. Альбо штосьці, то, што засталася. Нагадванне прыбраць сакрэтны ўваход. Не атрымалася у вас. Ён усё яшчэ тут. Дзе фейс-капасітары мае ўсе? Вось ты? A beam? Perhaps we can harness its power somehow. Так, прамень. Ёсць. Дарэчы, калі Фейн не галоўны герой, то ён вельмі перажывае таго, што ён нарабіў, што за яго народ ператварыўся ў Войдвокіна і далей шукае спосаб іх вярнуць. Ну, так, я зараз яго кантралюю, таму магу нейкае па-іншаму. Блін, ну дай мне празварочваць. Гуня. Ага. А сакрэтны праход? Толькі калі я адчыню, так? Просто хацелася бы і па сакрэтнаму праходу прайсці. Хаця я там выходзіў, нічога такога там няма. Можа і хрэн з ім. Няма сакрэтнага праходу і няма.
Добра, тады аглядаем рэшту. Калі прамень гэты пайшоў наперад, то мне туды і патрэбна глядзеўся за гэтым праменем. Телепорт. Так. Сховішча. Опанькі. Что то у нас? Легкий шлем, які лухта. Паножы. Ініцыятыва, трываласць, на інтэлект. Дарэчы, даволі неблагія. Хаця у нас просто наша бягучая ні аб чым. Таму я і думаю, што яна нармальна будзе. Давайте. Няхай будзе. Дадаткова брані. Так. І ўсё. І больш ні халеры тут няма. Добра, вельмі хуценька неяк. Вельмі гэты акт, мне гэты акт больш за ўсё пакуль падабаецца. Потому што насамрэч у яго не толькі шмат варыянтаў таго, што можна рабіць. Я не перагружаны праблемамі. Так. I can understand this reads, "In the footsteps of the Eternals." But what that means remains to be seen. Я разумею, што тут напісана па кроках вечных, але што гэта значыць, мне яшчэ прыйдзецца даведацца. Так, аўтаматон ціхі і бязгучны, ляжыць перад вамі. Слабае мірганне пульсіруе ўнутры яго грудзіны. Магчыма, выключаны. Аддзел унутры гэтага робота выглядае пустым, не хапае часткі. Размясціць... Там сказана, каб не размяшчаць іх туды было. Я размяшчу, таму што... Чаму? Таму. Капасітар, кандэнсатар іскрыць, а потым пульсуючае святло пачынае цыркуліраваць праз аўтаматона. Ён уздымаецца. Аўтаматон нахіляецца над вами, высокі, адзінокі, высокі. Адзінокая, міргаючая, божух, насвецячаяся вока. Dispassionately, глядзіць на цябе без эмоцый. Таму што прыватна наступствы. Так. Дарэчы, гандляваць можна з ім? Можна гандляваць з ім. Што? Operation. О, якая здольнасць. Тэлепартаваць прадмет сабе ў кішэньку. Аэратургія. Вельмі нізкая аэратургія, вельмі круты заклён. Просто тэлепартаваць сабе прадмет у зоне, дзе бачым, сабе ў кішэню. І ўсё. Але дагэтуль ні разу не трапляў ён. Так. Гэта мы ведаем ужо заклёны. Гэта ўсё у нас ёсць. Дзіўна, што ён гандляр увогуле, канешне, але ладно. Ну і ўсё. Вельмі блин, хацеў бы я раней яго мець. Смешны заклён. Тэлепартаваць і згубіць. Ідэальна, но. Каб яшчэ можна было красці, выкарыстоўваючы гэты заклён. Так, тры варыянты. Ён нас глядзіць без эмоцый, так? Можна затаіць дыханне і глядзіць, што адбудзецца далей, пацягнуцца за зброяй і павітаць аўтаматона. Павітаць аўтаматона. О, вітаю, богабуджаны. Нечакана, ладно. Аўтаматон нахіляецца бліжэй, уважліва, як это? Pierce in close. Ну, карацей, набліжаецца да таго твару. Вы цудоўны абразец. Вельмі, як укараціць, цудоўнай. Ваше прыбыццё вельмі затрымалася. Сказаць, што гэта за месца. Гэта акадэмія. Гэта месца вялікіх ведаў. Я Сенешаль. Я служыў адначасова тым, хто вучыць, і тым, хто прыходзіць вучыцца. Тым падобным на вас. Дазвольце мне паказаць вам. Спытаць ўсё з ім. Давайте спытаць мэту акадэміі. Акадэмія існуе, ну, кароціць, каб
каб вызначыць, хто з'яўляецца Divine, то бок святым богам сярод богаабуджаных. Спытаць, ці ўсё добра з ім. The Sensual falls silent for a long Ён time, замаўкае нам as if на момант, processing this быццам бы question quite апрацоўвае тое taxing on its пытанне, cognitive faculties. і быццам бы яно вельмі складанае і патрабуе шмат разлікаў. Seems I was interfered with. Выглядае так, што на мяне штосьці паўплывала. Мой запас энергіі быў прыбраны супраць маёй волі. А хто гэта зрабіў, невядома. Activity has caused further damage. Неактыўнасць нанесла яшчэ больш пашкоджанняў. Я не магу выконваць мець доступ да ўсіх маіх ведаў. На жаль, але я бы дапамагу. На жаль, але я магу дапамагчы вам як толькі магчыма. Спытаць, што павінен рабіць тут богабуджаны. You must enter the temple. Мы павінны ўвайсці ў храм, потым даказаць, што паказаць сябе на арэне аднаго. Спытаць, як перамагчы на арэне. Quite simple. Усё проста. Перамагчы ўсіх астатніх. All others. Ага. Добра. Спытаць, як увайсці ў храм. Godwoken should usually be able to pass freely. Богабуджаныя звычайна павінны мець магчымасць прайсці проста прайсці наперад. Аднак, хто бы не паўплываў на мяне, можа таксама паўплываў і на саму акадэмію якім-небудзь чынам. Apologies, На God. жаль, выбачаюся, богабуджаная. Be able to overcome any difficulty. Я ўпэўнены, што у вас атрымаецца пераадолець любыя складанасці. Добра, ну то бок, хтосьці ўжо прыйшоў, ён тут ёсць. Так. Ленард Роул. Чому мені знайомо гэта ім'я? Finally, a place where we might find some answers. Here we go. If the acorn doesn't catch up with us first. Так. А сер Лора нарэшце абудзіўся, тыпу, о, блин, пачакаць, тут праход быў. Добра. Сер Лора такі, о, гэтае месца, дзе можна, страшная бібліятэка, тут можна знайсці шмат чаго карыснага. Можа, мы знойдзем, як пазбавіцца ад вялікага жолда. Я магу знайсці адзін рэцэпт у гэтай кнізе, але яна чытаецца хутчэй як пазл, чым рэцэпт. Мне прыйдзецца паэксперыментаваць з тым, што я магу навучыцца з гэтых рыфмаў. Repeated Magic. Дзіўная магія мёртвых патрабуе адну цень. Карцей рэцэпт, але складаны. Не буду разбірацца, лянотна. Ямант, некрамант і прызыў. Не, хутчэй не. Я хутчэй лепей. Адпраўлю Ифану. Бібліятэка. О, цікава. Што калі я гэту штуку разгарну. Опанькі. Ага, яна праходзіць далей. Добра, зразумеў, яна туды пойдзе. А пакуль можна даследаваць бібліятэку просто далей. Як ёсць. Это Ифану таблічка. І так здарылася, што Астарте выклікаў сонца і месяц, каб ахоўваць уваход у калодзеж узнясення. Так, каб онлі, калі чытаю, і я раптоўна мне ў беларускай мове з'яўляецца просто ангельскае слово. Так, каб толькі тыя, хто былі благословлены семірымі, маглі бы зайсці ў яго зале. Добра? Но гэта мы ўжо прайшлі выпрабаванне. Хто на яго паплываў, хто дастаў з яго частку, па-любому магічнік з будучыні дабраўся да тэлепорта і пачаў джыхад супраць. Мне падаецца, ў гэтым сусвеце, наколькі я ведаю, хтосьці расказваў пра сусвет гэтага самага Divinity. Гэта ж тыпу сусвет тэхнамагіі. Былі і танкі, і вось розныя тыпу высокія тэхналогіі, проста яны ад іх адмовіліся. Тыпу у іх ужо быў свой моўны джыхад. Ціртхі магла. Ну, хтосьці расказваў за лор мясцовы. Я проста сусвет, не тое, каб ведаю. І глядзіш на тое, што схемы напісаныя на невядомай мове, дыяграмы падобны на іншыя артефакты вечных, якія вы бачылі.
Ідэя тое, што гэтыя аўтаматоны былі створаны вечнымі, вельмі падобная. Але ж, блин, невядомая мова. Гэта ж акадэмія, якую рабіў яшчэ, бачыў, як ён, Фейн сам. То бок ён вучыўся тут, ён даследаванні тут рабіў. Так, я кнопачку націснуў, мяне шакавала. I think I'm missing something here. Так, мне падаецца, я нешта ў нечым памыляюся. Добра, як скажаш. Але ўсе тут мёртвыя даўно. Майстар Трэмлі. Кэріан Грэй. Чаму мы ведаем іх імёны, але не ведаем, хто гэта такія? Няўжо гэта Фейн, тыпу, ведае? І гэта вечнае, насамрэч. Не падобна, што гэта вечнае. Таму што вопратка на іх яшчэ засталася. Яны былі павінны быць знішчаны ўжо ў попел, пераўтварыцца даўно, калі не магія. Імённа чацерства пачала блаць. Ну, расслабілася тут. Духаў не бачна? Дарэчы, дакладна. Я просто пра духаў забываюся, што кнопку без канца патрэбна націскаць. Так, трываласць, крыты... Мне падаецца, можна сабе ўзяць спакойна. Тут і хіленне, і верагоднасць крытоў ёсць. Ну, давай. Духі. Так, вось он. Ёсць адзін. Дух Касіалея. Элегантная і вельмі выглядаючая адукаваная яшурка. Яна глядзіць на вас, а потом адварочваецца. Нічога. Голод уздымаецца ўнутры вас, калі мы паспрабуем. Наш Бог шэпча нам, каб навучыць яе, паглынуць яе крыніцу, прыслушвацца да свайго Бога. Не. Не, я просто не раблю. Я просто не раблю тое, што мне кажа гэтая вар'ятка. Так, духу Кэндера. Успаміны духа лёгка пранікаюць твой розум. Яго імя Кэндер, і ён думае, што ён гатовы ўзнесціся. Ён думае, што ён можа быць богаабуджаным, гатовы рабіць крок наперад, у тым, калі Люцыян прайграе вайну. Ён памыляецца, ён памрэ. Ён помер. Нават перад тым, як ён дабраўся да канцлера, каб спытаць яго дазволу, каб змагацца ў арэне аднаго. І што яшчэ больш важна, яго забілі. Трапіць глыбей. Вы Кэндер, і вы, наколькі вы верыце, гатовыя зрабіць крок наперад. Вашы настаўнікі не згодныя, але вы заждаеце, каб канцлер паслухаў вашу прапанову. Замест гэтага вы знаходзіце чалавека, з якім вы ніколі не сутыкаліся. Вельмі вялікі і моцны маг крыніцы. І калі цень яго падае на вас, вы разумееце, што гэта сам святы Люцыян. Ён усміхаецца... Ён усміхаецца вам, і вы разумееце, як Кэндер, што вы зусім не гатовыя. Вы разварочваеце сябе жыцця да бібліятэкі, каб паперадзіць сваіх настаўнікаў. Але Люцыян занадта хуткі. Ён заразае вас. Вы, Кэндер богаабуджаны, памерлі ад рукі святога. Голод уздымаецца глыбока на цябе жаданне крыніцы. Вы разумееце, што гэта не ваш, ну, ён не належыць вам, але ён патрабуе сатысфакцыі. Не. Што за лухта? Вы робіце паузу. Люцыян быў святым. Люцыян быў святым. Чаму бы ён жадаў нашкодзіць камусьці ў акадэміі, у месцы, адкуль яго адкуль наступны святы павінен з'явіцца? Першае, а чаму бы навошта людзі ўвогуле штосьці робяць? Магчыма, ён звар'яцеў ад сваёй сілы. А у вечных не было бы такой праблемы. Другое, магчыма, быў метад яго жажды крыві. Не, першае давайте. Святы забіў занадта больш, чым богаабуджаны. Я не заслугоўваю гэта імя. Складана паверыць то, што святы гэта зрабіў.
мне падаецца, не заслугоўвае на гэтага тытулу. To rule is to be ruthless when the occasion calls for it. Добра. Карацей, вось он Кандор, майстер Трелмлі. The spirit of a rather old man dodders around. Дух даволі старого чалавека ходзіць навокал, хутчэй за ўсё не разумеючы, у якім стане знаходзіцца пакой. Ён паварочваецца і шчыра усміхаецца. О, новы студэнт. Мне падабаецца ваш энтузіазм. Але я збіраюся закрыць галерэю на вечар. Нам прыйдзецца прыйсці з раніцы. Спытаць наконт гэтага месца. О, ну, вы дакладна чулі наконт галерэі? Гэта месца, дзе захоўваюцца тамы богабуджаных. Усе сілы, якія богабуджаныя патрабуюць, задакументаваны ў гэтых тамах. Галерэя — это самае важнае месца ўсёй акадэміі, наколькі я ведаю. Ну, на маё меркаванне. Я не дазволю яе не паважаць. Спытаць, хто ён такі. Я мастер Трэмваль, куратор галерэі. Я буду дапамагаць вам там, пакуль будзе працягвацца ваше навучанне. Але для гэтага яшчэ наступіць час. Я хутка закрываюся на ноч, як я ўжо і казаў. Сказаць, што мы не студэнт, зараз не ноч, і гэтая галерэя, якую пра ён кажа, гэта не больш, чым попел і знішчэнне. Ён нахмурваецца у здзіўленні. Потым ён паказвае, трыкае вас пальцам. Ты новенькі. Таму я не буду дакладаць, аб той не павайце вышэй. Але табе лепей навучыцца некаторым манерам, калі ты жадаеш скарыстацца галерэяй. Добра, я не дазволю, каб яе не паважалі. О, мужик, колькі дзіўных сюрпрызаў цябе чакаем. Вось оно. Звычайная таблічка. Давайте яе прачытаем. Па ідэі, тут па сутнасці было тое, што я навучыўся ад майстроў там за ўвесь гэты час. А? Што гэта такое? Тут б'е мяне токам. Тут б'е. Дзіўна. Цікава. Карацей, гэта месца, дзе можна было навучыцца ўсяму таму, што я навучыўся на працягу гульні ад розных чэлаў. Яно было тут. Людзі раней навучаліся гэтаму тут. Так. Кніга агульнымі тэрмінамі тлумачыць наконт таго, каб адчыніць свае вочы, крыніца, а потым вашыя вочы пачынаюць дрыжаць. Усё становіцца святлей і больш дакладным. Так. Ну гэта мы ўжо ўсё гэта ведалі. Вампірызм крыніцы. То бок гэта па сутнасці тут яны вучыліся. Вы Ленард Ролл, вы богабуджаны і злодзей. Вы добра трымаеце свае сакрэты, нават ад сябе самога. Перакананне інтэлекта. Дазволіць нашаму крутому розуму дакрануцца да яго, дазволіць ім рэзаніраваць разам. Вы Ленард Ролл, богабуджаны, злодзей. Калі у вас не атрымаецца заняць месца ў цені Люцыяна, вы збіраецеся яго скрасці. Вы думаеце, што вы атрымаеце нейкія веды ў закрытай лабараторыі, бібліятэцы. Але спачатку трэба скрасці ключы. Вашы настаўнікі маюць па аднаму, кожны маюць па аднаму, але вы не можаце рызыкаваць, каб вас злавілі. Так. Вы атрымаеце сабе падарожжа ў пакоі канцлера. Такое падарожжа, з якога хутчэй за ўсё не вернецеся. Шукаць успаміны аб пакоях канцлера. Ваш лепшы сябра Рэйдалус быў вашым канкурэнтам. Вы ведалі, што ён быў слабы. Вы пераканаліся, што канцлер гэта таксама ведаў. І пакуль ваш сябра быў у пакоях
у закрытым пакоі You stole канцлера the capacitor from the Chancellor's вы own скралі But then you heard кандэнсатар a noise. з You heard яго the sound of стола, your best са friend's стола murder. канцлера. You fled. А потым вы пачулі гук. Вы пачулі, як вашага лепшага сябра забіваюць, і вы збеглі. You hid the capacitors you had taken Вы and set out схавалі to steal the кандэнсатары, rest. якія вы You were сабралі, lurking і here, вы збіраліся plotting. скрасці When you were рэшту. overtaken with a sense of love. Вы You пракрадаліся felt at туды, peace. You раздумваючы, felt Lucian's плануючы. hand on your shoulder. Потом вы адчулі, як вас ахутвае адчуванне кахання. Вы адчулі сябе ў спакоі. Вы адчулі руку Люцыяна на сваім плячы. You did not feel the sword blade enter your back. Вы не адчулі, як меч увайшоў вам у спіну. A hunger rises deep within you. The І hunger ўсё ўнутры спрабуе ўсё атрымаць сабе больш крыніцы нашая Амадія. Во, вось з гэтымі, дарэчы, трэба паразмаўляць. Ты, які ў гэтай зале померлі. The spirit of a dwarf woman scowls Гэта at you быў, and як рада utters гэтая some акадэмія, grave так insult разумею, while была. she was alive. Дух до жанчыны-дварфейкі глядзіць на вас, быццам вы вельмі інсалт. Ну, карацей, штосьці непрыемнае ёй сказалі, пакуль яна была жывая. Богабуджаная. У вас няма права тут быць. Пакіньце. Патрабуюць, каб яна сказала, чаму мы не павінны быць тут. The spirit scowl softens a little. Яна трохі змягчаецца, яна нахіляе сваю галаву і ацэньвае вас па-новаму. Yes, Hmm. you'll do. Так, вы маеце It would права. be unbecoming for a potential divine to not have a strong sense of authority. Было бы неправільна, каб патэнцыйны бог не ведаў моцнага адчування сваёй вартасці. Як яшчэ яны збіраюцца весці сілы дабра супраць бездані? Now, I may be able to steel you a little more in preparation for the trials to come. Так, а зараз мне магчыма прыйдзецца узмацніць цябе крыху больш у падрыхтоўкі да тваіх выпрабаванняў. Improving your authority will cause your strength to suffer, however. That is the cost of molding. Паляпшэнне вашай аўторыце, карцей, вашай важнасці, аўтарытэта вашага, прымусіць вашу сілу страдаць, аднак, аслабіць вашу сілу. Гэта кошт пераўтварэння сябе ў сапраўднага лідара. Ці прымаеце вы яго? Давайце. A wise choice. My Так. knowledge is yours, Godwilkin. Добрый выбар. Go and make use of it. Мои веды ваши богабуджаныя. Ідзіце, скарыстайцеся імі. Наколькі мы аслаблі? Просто згубіць сілу, не тое, каб ніхера сабе. Што? Яна ў 2 просто парэзала мне. Жесть. Так, ладно, давайте по вазе зараз будем скидывать. Нам патрэбна скинуть все рэчы, потому что інакш мы просто не вынесем гэтага ўсяго. Так, гэта отправляется чырвонаму прынцу, капасітары чырвонаму прынцу, один пакінуў, каб было прасцей, таксама чырвонаму прынцу. Мне прям усё патрэбна скидывать, потому что я нічога з гэтага не вынесу. Чорная люстэрка, дарэчы, чорная люстэрка A скарыстацца. flat circle of polished black. Усё, яны люстэркі не працуюць. Добра, тады яны ўсе адпраўляюцца чырвонаму прынцу. Нага, таксама да чырвонага прынца. Таксама да чырвонага прынца. Артефакт таксама чырвонаму прынцу. Усё гэта адпраўляецца. Што рэальна я рухацца нармальна не магу. Так, гэта іфану на продаж. Божух на... Это я пакінуў. Самое необходимое покидаем. Мы все еще... Я прям скинул перший рядок самых таких важных предметов. О, почекайте-ка. Я гэта не апрануў, а чаму я не апрануў гэта? Вось. Ёсць, гэта лепей. Это отправляется чырвонаму прынцу. Можно было, в принципе, и фан отправить. О, боже, можно я...
Блін, у 2 рази просто. У мене було 10 мінус 5, короче, відбулося. І все, я ледь ходжу. Так, ні, это не то. Это я хотів Червоному принцу так само відправити. Так, мы уже крыху себе отрымали. Это можно в гугле на Lady Vengeance. Это так само на Lady Vengeance. Так, это Ифану. Это на Lady Vengeance. Ифану. Так, это Лойс, например. Ложух на жесть. Ладно, вызвали крыху мяса, можно ходить, так. Збираем по крыху себе силы назад. Несколько момент, я поведомленьки себе подвырублю. Так. Где там? Зараз просто поведомлення перешкоджають. Ёсць, давайте. Я так разумею, што яны усе па крыху мне будуць штосьці даваць, так? То бок яны мяне навучаць, падрыхтуюць. Вось толькі аўтарытэт, ён што дае? Типу, яна сказала, што она мне аўтарытэт узмацніе. Як гэта? Богабуджаны, падайдзі. Не шмат часу. Давай-ка паглядзім, які там. Добра. Звычайна я буду тэставаць маіх вучняў, але я магу адчуць, што ты вельмі добра развіўся. Інтуіцыя настаўніка, скажем так. Заўсёды, аднак ёсць заўсёды месца для паляпшэння, і мы павінен даць табе адну апошнюю навуку. Ён настаўнік інтэлекта. А у нас якраз таки інтэлектуальны персонаж. Паглядзім, што будзем. Мне падаецца, ён нас якраз таки ўзмацніць. Інтэлект і перакананне важней за ўсё, вядома. Ты павінен ахвяраваць навучанню ў адной зоне, ну, сферы нейкай, каб пабачыць іншую, якую я табе магу прапанаваць. Гэта фінес. Абмен сапраўдны інтэлект узамен на трошкі... Так. Блин, а давайте. Правильный адказ, дарэчы, быў у гэтым выпадку адмовіцца. Ага, ну дайте паглядзім, мне просто цікава, што адбываецца з маімі. Так. Але што я, буст мінус 5, буст плюс 5. А чаму? Ну і што, ну знізіў я, і гэта знізіла маю атакі, ну, карацей, інтэлекту узмацніўся на 5, ну гэта ж добра. Прынцу сілу лоуса інтэлект. Дык я наадварот згубіў. Типу, у мяне буснуўся інтэлект, а у мяне буснулася памяць. Так, дарэчы, памяць яшчэ ўзмацнілася. Вось у мяне з'явілася. Я зараз якраз такі інтэлектуала сабе ўзмацняю. Гэта я згубіў сілу. Вось, але зрабіў сябе мацней. Тое, што я сілу згубіў, гэта не страшна. І тым больш, што я збіраюся быць богабуджаным. Вось, але, ну, як бы, да без розніцы. Так. Цікава, што яшчэ тут будзе. Так, віц. Ось віц я, можа быць, даў бы... Ось, ён даў мне інтэлекту ўзамен на... Пачакайце, а што такое аўторіці? Я ўсё яшчэ не ўпэўнены. Што я атрымаў тады? Это аўторіці гэта памяць? Дзіўная камбінацыя. Так, фінес, канстытуцыя, сіла і віц. Ну, ось віц, дарэчы, павінен быць іфан. Дарэчы, пакуль у мяне ёсць памяць, можна сабе накідаць яшчэ дадатковую.
дамінавання розуму мне няма, на жаль, прызыву. Я бы хацеў сюды запихнуць якую-небудзь яшчэ унутранага дэмона выклікаць. Споры. Блин. Альбо можа нешта мелкае паставіць сюды. Унутраны дэмон, ну, хутчэй добра. І астатніе я возьму яшчэ што-небудзь. Типу вось хваля атруты. Earthquake. А, не, гэта ён навакол мяне, вось. Удар камянём, сам базовы нават. Потому што мне трохі не хапае быццам бы агрэсіўных атак. І трэмор вось гэта. Усё нормально. Так. Ну і, да рэчы, ты сказала, антагоністачка, а я яшчэ не ведаў, што гэта такое. Ну, типу, я вывучаў і зараз разбіраўся, толькі на другім зразумеў, што гэта перакідвае мне параметры паміж сабою. Часова. Так, Іфан. Віц, што ты прапануеш? Яно больш за багоў, але больш злое, чым бездань. Бедным яно патрэбна, а багатым яно... І бедным яно патрэбна, і багатым яно патрэбна. І калі ты з'еш яго, ты памреш. Што гэта такое? Ежа. Табе б лепей было б павучыцца больш. А чаму атрута? Так. Менш канстытуцыя. А я згодна. А, тут трэба было адказаць, што нічога. А, у бедных яно ёсць, ты неправільна прачытаў там. У бедных яно ёсць, у багатым яно патрэбна. І калі ты з'еш гэта, то ты памрэш. Ну, нічога. То бок, багатым нічога не патрэбна, бедных нічога і няма, ну, типу, у іх ёсць нічога. І калі ты нічога не будзеш есці, памрэш. Неправільную загадку прачытаў. Так, далей у нас Фінес, гэта зноў жа Іфан. Дух яшчура сядзіць перад табою. Плачучы, яна глядзіць на цябе з мокрымі вачыма. Богабуджаная, ці гэта сапраўды? Я што, памерла? Так. Быць спакойным, утрымліваць візуальны кантакт і павольна ківнуць у пацвярджэнні. Так, яна памерла. The mask of sorrow slips away from the spirit's expression in an instant. It is replaced by one of utter composure and elegance. Маска шкоды знікае з твару духа імгненна. Яна замяняецца важнасцю і элегантнасцю. Дух апладзіруе вам. Цудоўна, богабуджана. Ты паказаў сапраўдную гнуткасць у сваіх дзеяннях. Ну, фінес гэта... Ну, па сутнасці, так, гнуткасць, магчымасць паадаптавацца. Так. Што патрэбна аддаць? А, і тут я дам віц. Ну ладно, давайте. Таму што я атрымаю мінус 5 і плюс 5 у выніку віц не зменіцца. Розум. Так. Але фінес базавае пашкоджанне, таму нормально. Окей. Што у нас застаецца? Майстар канстытуцыя. Ну давайте, а два апошнія гэта сіла і канстытуцыя. The spirit of a dwarf gives you an incongruously... Who do we have here? A new Godwoken. Why, what a pleasure it is to meet you. Так. Сумневна, ну, сумневам павітаць прывіта. Што гэта зараз было?
Што нават не напружваўся, каб развіць сваю канстытуцыю. А боже, к нам. If you wish, I can do what I can. Be warned, though. There's an opportunity cost in self-improvement. Інтэлект What you згубім. gain in Без праблем. Это не праблема. Атрымаць самы адзін з самых простых заменаў. І сіла, што мы згубім. You're an impressive specimen, Godwoken. I can always spot when a but there's Яна always адразу room ацаніла for нашу improvement. сілу, заўсёды можна There is a палепшыць. price, unfortunately. To excel at one skill is to neglect another. Ага, і віц Improving забярэ your ў нас. strength, it is Прыняць. А чаму віц амаль усё на віц абмена адбылася? Непрыемная такая. Ён згубіў -5. Але ну ладно ўжо, як бы хрен з ім. Добра, так. Тое, што он 5 інтэлекта згубіў, гэта не страшна. Тое, што мы сабе разагналі, атрымліваецца, я сабе памяць разагнаў і інтэлект. Нармальна. Вось, але згубілі фінес і сілу, што не праблема абсалютна. О, фінес 51 на эйфане. Гэта наколькі ўжо павялічвае? На 205 павялічвае нашае пашкоджанне ад зброі. Больш чым у 2 разы. І гэта ўсё яшчэ можа крытаваць. То бок, калі я знаходжу лук, просто арбалет, які хоць крыху мацней б'е, то гэта жесть. І он адразу прям узмацняецца. Усё файна. Добра раскідала. Так, з гэтымі духамі мы зусім паразмаўлялі, так? Здаецца. А, не, вось там жанчына яшчэ сядзіць. А, і вось яшчэ ёсць. Майстар Трэмлі. А, майстар Трэмлі, гэта ён вось тут. А гэта заля... Закрытая бібліятэка. Добра. Леді, дайце. Ваши ўспаміны цякуць, пранікаюць у вас, як плыня вады. Вы Таріан Грэй, вы богабуджаная, але вы не святая. Вы ведаеце гэта таму, што вы закаханыя у вашага калегу і вашага канкурэнта. Вы закахаліся ў Рэдалуса. Ён закахаўся ў вас. Вы дамовіліся, што вы разам пакінеце акадэмію, але зараз Рэдалуса ён кудысьці знік. Гэта той, каго забілі ў пакоі канцлера, наколькі памятаю. Рэдалус пайшоў наведаць канцлера, і пасля гэтага вы яго не бачылі. Вы адпраўляецеся ў пакоі канцлера, калі голас мужчыны аклікае вас. Святы Люцыан трымае вас. І мяккая боль прабівае вашае сэрца. Люцыан усміхаецца вам, а потым ён знікае, і вы больш ужо не клапоціся наконт Рэдалуса. Люцыан маніячыла. Люцыан маніячыла, яго сынок Александр маніячыла, нахрен маніячыла. Сямейка. Так. Даць ёй магчымасць зразумець, што яна памёрла. Вера ў гэта трапляе ў яе розум ад сабе ж, яна разумее праўду. Я забіў Люцыан святыя. Рэдалус, хутчэй за ўсё, таксама мёртвыя. Альбо ён ужо быў бы мёртвы ўжо да гэтага моманту. Яна ківае і пачынае плакаць. Яна ведае, што Рэдалус пайшоў наведаць канцлера ў яго пакоях. Яна не ведала, што Люцыан ужо быў там. Але мне падаецца... Блин, цікава. Так. Ну, добра. Чырвоны. Чырвоны прынц. Усе. Дзе там капасітары? Паці не паказваць, толькі сябе. Дзе яны? У мяне іх шмат проста. Я ж іх перакінуў. Так, вось он. Мне на ўсё патрэбна яны? Яны проста вось яны зараджаныя. Я зноў куды ходзіла, але прапаную забіць Люцыана. Ну, Люцыан ужо мёртвы. А
калі я іх I think I'm перасуну ў missing бок. something here. Яны ўсе зараджаныя, так. Што я не разумею ў гэтым пазле? Тут проста ёсць некалькі месцаў. Я не разумею гэтага пазла. Я нават не бачу... Проста ўсе месцы мне б'юць маланкай, а гэты самыя капасітары нічога не робяць. Дзіўна. Я думаю, што капасітары нешта зробяць. Ow! I think I'm missing something here. Блин, я жадаю ведаць. А дзе гэты чэл? Можа я яго... Ну, гэта не адкрыецца, хутчэй за ўсё, пакуль я пазл не адчыню, правильно? Немагчыма узламаць гэты замок. Добра. Што у нас яшчэ ёсць? Ну, ёсць вялікая зала, я так разумею, гэта на арэну прывядзе. She gives you the haughty look. The hunger rises deep. The hunger. Блин, гэты голод, які спрабую ўсіх навокал забіць. Усіх духаў. Добра. Блин, я просто у пазла нават не бачу ніякай штукі. О, капасітар яшчэ адзін. Просто гэта кладна праз іх вырашаецца. Я просто не разумею як. Мне што, каля кожнага размесціць па капасітару і ўсё? Ось, просто тады я магу... Няўжо тут не засталося? А, вось оно, фейс капасітар. Interesting. May still be in working order. Альбо мне патрэбна святло далей правесці. Святло куды ідзе? Вось он сюды прыходзіць, так? Давайте пройдзем трошки наперад, на выпадак, калі гэта звязана і ўсё гэта з'яўляецца адным пазлам. Просто я бачу іх два паралельных, я не ўпэўнены. Я заўсёды магу вярнуцца назад, правильно? Вось так. Перанесла энергію ўніз. А, тут бар'ер, вось у чым справа. Я магу гэты бар'ер зняць, правильно? Правильно. У тыя пакоі я магу адсюль трапіць. А, пачакай, магу ли я адтуль трапіць? О! Чакайце-ка. А, зразумеў. І яшчэ вось гэта зарадзіць. Добра, не, там нам хутчэй за ўсё бойка будзе. Арбітр, звер, Сібіла. А, мае... Яны выжылі. То бок я буду змагацца з тымі персонажамі, якіх я не абраў сабе. Цікава, я пабачыў толькі што персонажаў спачатку гульні. Не, тады я ждаю пакоі бібліятэкі. Ну там звер і Сібіла. Сюрпрыз, сюрпрыз. Так, давайте тады капасітары гэты расставім. Можа быць, гэта неяк уплывае, не? Не, нейкі бескарэсны артефакт. Вось у мяне капасітараў зараз. Фейс капасітар. Раз. Я не ведаю, навошта я гэта раблю. Но я ведаю, я ж толькі што туды назад пайшоў. Я ведаю, што тут галаваломка гэтай ламігалоўка ёсць. Я ведаю, я толькі што адсюль прыйшоў. Я просто не магу зразумець, як яна вырашаецца. Мне нічога абсалютна ніякай падказкі няма. Адзіная падказка гэта было капасітары скарыстаць. І я зараз іх расстаўлю 4 капасітара каля ўсіх кропак, але сэнсу ў гэтым я не бачу. Дэба я магу, канешне, усімі 4 персонажамі паспрабаваць асобна. Але мне персонаж напрямую кажа, я нешта тут не ўлічваю. Давайте усіх персонажаў распіхаем каля гэтых. Не, мне падаецца лухта нейкая. Я не разумею просто, што я павінен рабіць.
Так. Ну. Не, мне потрібна допомога. Я не ведаю, я здаюся. Мне прям абсолютно людей. Я не разумею нават, откуда мне починаць гэта раскрываць, і ўсё, што мне ў галаву прыйшло, я ўжо скарыстаў. Акрамя варыянтаў, каб гэта ўсё спалучыць у якой-небудзь тыпу, ну, вадой, напрыклад, спалучыць, каб яно ўсё замкнула ўсю сістэму. Это адзіны варыянт, які я не паспрабаваў. Так што мне патрэбна падказка. Ну, калі падказкі яшчэ ў чаце зараз не будзе, то я проста сам нагуглю. Так. Угу. Гуглить подказки. Ну, вы могли бы мне подказать, тогда я бы их не гуглил. Я не ведаю. Ну, типа, я не ведаю, я просто здаюся. І калі б у меня былі ідэі нейкія, і куды-небудзь хацелася бы гэта круціць. Але мяне гульня і так некалькі разоў это ў жывот пырнула. Я её не давяраю ўжо. Я не жадаю вырашаць. Можете вы можете даць падказкі. Ну, типу, замест таго, каб рашэнне даць, вы можете даць мне падказкі, просто у якім напрамку думаць. Ось, але пакуль няма. Дарэчы, пакуль вы гэта робіце, я дам вам трошки часу, я зараз тэлепартнуся на вонкі, таму што я ждаю ўсё ж такі той закрыты туннель адчыніць. Так, ось так. Там позаду ёсць рычаг. Дзе? Дзе позаду? Ну, я зараз не там, але, калі ласка, патрабуецца тлумачэнне. Так. Ён толькі адзін тэлепартнуўся. Блин. Так, давайте. Ифан, ты один пойдешь просто туда. Я просто так секретный проход отчинил, але только частково, зараз ждаю пробегчися там. Лепш на вики поглядеть. А яшчэ недзе была книжка с парадком активации. Не бачыў книжки. Я все перапроверил. Ну, усе столы, як минимум. Таму у мяне просто няма подказки. А чаму гэта нельга карыстаць? Памяці не хапае. У яго знізілася памяць. А Віц дае мне памяць? У яго зніжана памяць. А чаму? Блядь. Я не магу дазволіць сабе гэтага. Мы зараз вяртаемся назад. Блин. Толькі не кажыце мне, што гэта да таго, як я атрымаў. Давайте вось гэта как сейф загрузим. Ой, блин. У мяне памяці у гэтага самага. Ён сказал, што забярэ Віц, але не памяць, і ён забраў памяць. Там лухта нейкая. Там за гэтым прывідам трэба хадзіць, і ён дакладную паслядоўнасць паўтарае, наколькі я памятаю. Окей. Мне зараз падаецца, у меня фейл. Так, еп твою мать. Добра, тады сядзім асцярожненька сабе, абіраем здольнасці. Самае актуальнае. Я прадзяўбаў памяць, якая мне была патрэбна. Блин, гэта мне ўсё патрэбна. Трака. Ладно, ну вось так тады. Блин, мне гульня сказала одно, а насамрэч іншае яна зрабіла. Падманка не адбылася. Яна сказала, што забярэ Віц, а не памяць. Толькі Віц, гэта у нас ёсць здольнасць Віц, які дае мне гэта самае. Непрыемна. Згубілі... Ну так, я згубіў тое, што не хацеў. І у мяне няма захавання раней. Інакш прыйдзецца з усімі імі размаўляць. Блин, ну ладно, буду пакутваць. На наступным узроўні буду Ифану мацаваць памяць. Так. На караблі перабалансую. Просто я мог бы не прымаць тады. Якая мне розніца, што 5 на 5 абмянялася? Ну, типу... Я не ждаю тады памяць губляць. Мне просто бессэнсоўна яе губляць. Ну, типу, я бы просто адмяніў. Ну, ладно. Лухта нейкая. Я адчуваю падман. Просто там літаральна Віц было напісана. Я, можа, сляпы ўжо стаў, альбо што. Там Віц было напісана. Я яшчэ здзівіўся, чаму Віц 2 разы.
Вось, і гульня такая, не, гэта была не віц, гэта была розум твой, памяць. І таму менш навыкаў зараз у Іфана. Так. Так, люстерка, где оно там? Так. Атрибуты, это не мне. Не, выйди, не ты. Ифан. Атрибуты. Интеллект, а на что мне интеллект? Откуда у меня интеллект навод? Лучше такое питание. Так, это память. Я думаю, віц можна ахвяраваць, каб атрымаць сабе яшчэ 2 пункты памяці. Вітаю дзеда Максіма і астатніх. Вітаю. Так, вось так, паспрабуем зараз. Ці ўлезе ў мяне ўсё, што я жадаю. Так, і насамрэч вось так. Мне больше не вельмі патрэбна. Можа быць адзін яшчэ. Я не читаю дзед Максім, танчкі. Так, давайте яшчэ адзін з верагоднасці крыта і у памяць адзін укінем. Прыняць. І благословлення. Вось так. Такім чынам ён атрымлівае ўсё, што яму патрэбна, і не больш, не менш. Можна, канешне, яшчэ было бы сабе ўкінуць памяць, наадварот, пазбавіцца нейкіх здольнасцяў. У яго ж за... О, давайте піндаун прабяром. Я бы сабе ўзяў якую-небудзь іншую здольнасць. Марксмен Фэнк настолькі рэдка можа удала быць скарыстана, што я яшчэ ў ёй сэнсу нават не бачу. Але ён ігнаруе броню, можна дабіваць ворагаў пад бранёй, што можа быць супер круто. З іншага боку, я часта жадаю, калі у мяне ёсць выбар, ну гэта толькі для дабівання. Гэта настолькі рэдка. Я не памятаю, каб карыстаўся, так? Вось гэта, Arrow Storm. 15 стрэл падаюць з нябёсаў у зоне, наносячы 130-140 пашкоджання. Так, 15 на... ну, не, нормально так. Давайте, может быть, яшчэ одну памяць яму дадзім, каб ён мог спакойненька сабе. Оп. Атрибуты і яшчэ адзін віц на памяць укіну. Ось так. Колькі тебе стала крыта ў выніку? 51 зараз у яго верагоднасць крыта. Цудоўна. Добра, і мы возьмем вось гэта. Моцнае. Добра. Зараз, можа, раз уж мы тут, перабалансуем астатніх персонажаў. Крыху. Вітаю ўсіх рэйдераў. Мы зараз... Па сутнасці, мы зараз просто наводзім парадак крыху, і мы пойдзем... Мы зараз выканаем пару пазлаў і адпраўляемся на арэну аднаго, дзе застанецца толькі адзін той, хто будзе богаабуджаным потым у канцы. У сэнсе той, хто будзе богам у гэтай гульні. Так, давайте сабе рэбаланс трошки. Толькі я спачатку мэты для рэбалансу сабе пастаўлю перад сабою. Мне падабаецца, ў прынцыпе, тое, што ёсць, і той набор здольнасцяў. Памяці мне хапае, здольнасцяў мне хапае. Не хапае... адной здольнасці не хапае. Давайте вось замест чарвей гэтых возьмем сабе вось гэты вампірызм. Ён ужо... Добра, яго нельга пазбавіцца нават. Добра. Ці можна нешта яшчэ непатрэбнае ў нас ёсць што-небудзь? Так, здольнасці. Мы крыху гідрасафіст, але сэнсу ў гэтым няма ніякага. Мы можам у Яманта кінуць яшчэ адзін, альбо ў некраманта. Давайте ў некраманта, каб лячыцца больш трошкі ад здольнасцяў. Так, атрыбуты. У нас ёсць канстытуцыю, нават мы ўкідвалі калісьці. Я пазбаўлюся ад гэтага і дадам сабе яшчэ у
Блін, Віц, до речі, можна зараз було б і підзабити на ім. А, там тільки одна здольність. Добре. Просто він крита там тільки один дає. І просто і в інтелект усе вкинуть. Просто зараз уже глибіє гульню, яно некоторые вызяты рашэнні, якія былі часовыя. Яны не тое, каб важныя. Конституцию можно скидывать. За Лоис. Памяти ей хапае, по-моему. Віц уплывае, яна можа крытаваць сваімі здольнасцямі, я ёй пакінуў бы Віц. Але, зноў жа, гэта пад пытаннем, я лепей базовый інтэлект ёй падвышыў. Вось так. Чырвоны прынц. Атрибуты Віц можна скінуць. Ініцыятыву мы атрымліваем ад таго, што просто уступаем у бой. Ну, мы ініцыятыву на чырвоным прынцы атрымліваем ад прадметаў. Гэта важней. Памяці яму, по-моему, не патрэбна увогуле. Столькі, колькі ў яго ёсць. Давайте ў сілу. Вось так зробім. Таму што, па сутнасці, зараз у нас гульня на тое, каб выбіць браню як мага хутчэй любому ворагу і пракантраляваць яго. Астатняе ўсё вырашаецца прадметамі. Якая ў яго ініцыятыва? Ініцыятыва 15. Нормально. Памяці можна 2 нават скінуць, і ён будзе ў парадку. Нарэшце, тут нават месца для дэфлекта яшчэ ёсць. Можна одну памяць спакойна скідваць, прям без сумневаў. Угу. Одну память скинем. Одну память, одну силу. Все. Цудоўна. Ёсць. Захоўваемся яшчэ раз і ідзем на выспу. Я возьму Ифана асобна. Ифан, ты пойдзеш у нас у дадатковы праход там і просто разведаеш там. Потому что я уже ведаю, як можна абысці сакрэтны праходзік. Где ты там? Давай, давай. Пачакайце, у яго ўсё ёсць? Усё гэта ўзята? А, я пазбавіўся ад 2 здольнасцяў. Так. Я гэта... Блин, можна толькі ў бойцы, а гэта мы не памятаем зараз. Прыбяром. І гэта мы прыбяром. Усё. У Ифана трошки менш здольнасцяў стала. Але па сутнасці я і не карыстаюся астатнімі тымі. Я часцей карыстаюся просто звычайным стрэлам замест гэтага. Так. Так. Забирайся вышэй. Кстати, ты не можешь залезть. Ты просто берешь да падымаешься. Так. И скоком. А я могу вось тут где-нибудь? Не бачно просто. Ну, давайте вось так. Может быть, придется обысти действия. Бо оно так не працуе. Так, через все придется обысти. Угу, так, придется обыходить. Ладно. Боже, капец этот, конечно. Калі б гэта не Ифан быў бы, это была б просто срака. За кагосьці падарожнічаць так. Усё дзякуючы сету. Оп. Вельмі незручная локацыя. Так. Сюды. Я зараз іду да сакрэтнага прахода у акадэмію, якую я ўжо прайшоў, і прайшоў праз галоўны праход. Я перад гэтым нават адкрыў сабе скарот. А вось, просто праз гэты скарот, мне падаецца, я там магу адкрыць трошки больш. Я жадаю праверыць до конца. Так, это я ўсё правяраў, так. Это дзверы я адчыніў, правильно? Прайшоў. Оп. Мы трапляем сюды і падаецца, зараз я просто уважліва гляджу гэтае месца. Што я тут нічога не пропусціў. Давай, Ифан.
Не, падаецца нічога такога. Так, вось частка сцяны ад'язджае, мы уже там былі. Вось і ўсё. Ну і ладно. Ну і ладно. Угу. Астатніх персонажаў зараз сюди телепортнем. Оп. Кажаце, што той чел у правільным парадку ўсё выконвае. Але праблема ў тым, што тут няма правільнага парадку. Ну, тут няма правільнага пачатку. Ты, хто падказваў, калі ласка, разгарніце ідэю, як падказку глядзець. Вось он ходзіць, вось он ідзе сюды. Падыходзіць, сядзіць тут. I must check on the Chancellor. Угу. Наведаць канцлера, добра. Тут яшчэ адзін ёсць, альбо я пропусціў. Тут няма нічога. І потым ён робіць... Тут пліта, якую я не заўважыў. Так, чырвоны прынц. Стань. Вось зараз, можа быць, тое, што патрэбна. Усё, я знайшоў. Вось. Пліты не хапала. Потым вось гэтая. Там весь секрет у пліце быў, якую я не заўважыў. Ну і прывід рэальна, ён прям раскрывае увесь пазл. Ну, карацей, падказка з прывідам, яна прям... Гэта нават не падказка, гэта прям адказ па сутнасці. Ага, і ўсё. Все, можна ісці. Цудоўна адкрылі. Вось оно. Пакой канцлера. Альбо не, пачакайце-ка, гэта бібліятэка. Тут просто напісана было, што гэта дэкана. А божак, з таго моманту, як я у выніку згубіў сваю сілу, а у выніку мне, блин, кабзда як складана. Так, давайте гэта ўсё адпраўляецца да чырвонага прынца. Пастары. За мяне насіць усё. Так. Фейс Рипер таксама да чырвонага прынца няхай ідзе. Гэта ідзе да Іфана, напрыклад, кніжачкі. Гэта на Леді Венджанс. Таксама на Леді Венджанс. Гэта чырвонаму прынцу. Таксама чырвонаму прынцу. Гэта на Леді Венджанс. Вызваляю месца, таму што не хапае яго. Нататка Мейстра на Леді Венджанс. Гэта чырвонаму прынцу. Так, вось гэта ўсё адпраўляем просто абы як, просто таму што ў галоўных герояў места не хапае ў інвентары. Жесть. Нататка споры падбіраем, таблічка. Гэты том пералічвае вялікую колькасць зброі і іх з'яўлення. Гэта не тоўстая кніга, аднак, але яна выпадае вам на старонку, якая дакладна, якую чыталі і перачытвалі. Яно было вядома пад вялікай колькасцю імёнаў у вялікай колькасці моў, і зараз яе называюць анафемай, клінок, які здольны забіць першую цэль, якой ён датыкнецца, але ніколі не больш. Крыштальны меч, які можа знішчыць нават Бога, будзе пасля гэтага абсалютна спакойным. Не гледзячы на тое, што анафема такая злосная хрень, але гэта аднаразовая хрень. Назіранне за сусветным волюмом. Ачыняючы кнігу, вы можете пабачыць, што яе... Так.
Спачатку там быў напісаны нейкі тэкст, але потым ён быў наверх пакрыты наступным. Разлаваны тэкст, які быў пакладзены наверх, вы можете разабраць толькі некалькі словаў: здраднік, здрада, апостат, я не ведаю, зноў здраднік, еретык, здраднік. І толькі калі вы даходзіце до канца кнігі, вы знаходзіце адзін звязаны сказ. Ён кажа аб факце, што мае людзі былі адпраўлены ў бездань. Ён абяцае помсту аб здрадніках, лордах, і скажа, што яны будуць пакутаваць у цемры, якую яны самі накінулі на сусвет. Я зноў стану каралём. А божухна, гэта дэмон унутры Лоіс пачаў казаць. Твой час настане і хутчэй, чым ты думаеш. Гэта самы бог-кароль. Гэта хутчэй за ўсё нейкія нататкі бога-караля. Вось такая хрень. Ифан, ты не жадаеш, калі ласка, гэта зняць свой капялюшак там неяк? Давайте-ка, оп, часова. Каб просто крыніцу забраць. Так, давайте заберем эту книгу. Она некая особная. Том Сворнбрейкера. Так, гэта кніга апісвае стварэнне Сворнбрейкера і, што важней, яго знішчэння. Каса дастаткова моцная, каб змагацца з Богам. Яна была разбіта на два кавалкі. На лязо і на шафт. Палку, карацей. І была схавана на безыменнай выспе, далёка ад рук смяротных. Добра. Зараз мы тут усё гэта агледзім. Так, Томік Айтеран. Это сказаны набор схем, складаны набор схем показывае дэталі Айтеран. Один малюнак показывае 7 істот, якія кланяюцца прыладзе. 7, вядома ж. Вось он, мёртвы канцлер. Астатнія давайте з целом мёртвым паразмаўляем. Дух Рыдалуса. Гэта яго забілі. Ён правіўся ў залю канцлера, і тут яго забілі. Яго спаміны ажываюць. Яго памяці прыходзіць да вас як сабака да свайго гаспадара. Ваше імя Рыдалус, і вы богаабуджаны, але вы ведаеце, вы ніколі не станеце святым, таму што вы закахаліся ў Таріан, вашу суперніцу. І што каханне робіць вас слабым. Вы чуеце аб чутках, што бог-кароль пачакайце-ка. He rumors of a god king who would free you. Вы маеце чуткі, што бог-кароль, які вызваліць вас, можа вызваліць вас, каб вы былі вольны з Таріан. Вы шукаеце ведаў у гэтым каралі, але калі вы знаходзіце канцлера, ён мёртвы, і фігура стаіць над ім. Люцыян, вялікі святы. Ён усміхаецца вам і ківае, калі вы набліжаецеся да яго. Ён кладзе вам руку на плячо, і яго лязо разразае вам жывот. Калі вы падаеце, бедны Рыдалус, ты ведаеш, што ты ніколі не пабачыш Таріан зноў. Показаць яму, дзе знаходзіцца дух Таріан, сказаць яму, што он вольны ісці. Ён абуджаецца быццам бы ад сну. Ён робіць штосьці, што было бы уздохам, калі ён быў жывы, і потым пачынае бегчы. Добра, ён з Таріан сустрэнецца з духам. А вось і канцлер. Вітаю у запретнай бібліятэцы. Не бойся праўды. Негледзячы на тое, што она разнясе твой сусвет у кавалкі. Не бойся праўды наконт багоў.
Скажи мне правду наконт богов. The gods Боги destroy what знищу. they have made. You think them cruel, but they are not. They own us and will do with us what they must. Так, боги знішчаюць, што яны стварылі. Ты думаеш, што яны злыя, але яны такім не з'яўляюцца. Яны валодаюць намі і зробяць з намі тое, што яны A павінны. thought arrives from deep within. A single word. Lies. Думка ўнутры ўсплывае ўнутры. Адзінае слово хлусня. Ці ведае ён вучня па імені Рыдалус? Я разумею зараз, глядзіце, Люцыан забіў, я зараз разумею, мне трошки спалучаецца. Люцыан пазабіваў усіх у гэтай акадэміі, таму што богі палічылі іх здраднікамі. Нешта богі, нешта яны нарабілі ў гэтай бібліятэцы, што богі палічылі неправільным. І таму патрэбна пазбавіцца ад іх усіх. Вось, уся гэтая акадэмія ператварылася як бы ў адну вялікую хлусню, як з боку пункту гледжання багоў. Але багам я ўсё роўна не давяраю, ўсё роўна нахрен яны ідуць усе 7. Разам просто ланцужком ідуць нахрен. Рыдалус шукаў сакрэты багоў, Рыдалус шукаў бога караля, і Рыдалус помер ад рукі Люцыана. Яны не жадалі, каб яны неяк звязаныя былі з богам каралём, нешта такое. І за гэта на ўсялякі іх забілі богі. Hunger rises deep within you. You or the hunger dies away. Не, мы іх не паглынаем. Просто не паглынаем Амадзія. Сакрэты багоў. Я бачыў іх сваімі вачыма, і я раскрыў праўду. 7 трымаюць сакрэт. Калі мы паклоняемся ім як выратавальнікаў, яны кормяцца на нас як на быдле. Это ўсё наша крыніца, якая падтрымлівае іх жывымі. Яны паклынаюць самую кроў індывідаў, сямей, вёсак і каралеўстваў. Гэта ўсё толькі для таго, каб яны жылі бясконца. Усё, што каб нас немагчыма было так. Усё, што мне... Блін, гэта жесть. Я зараз разумею, у чым сэнс. Той момант, калі бы я хацеў пазбавіцца ад бога караля і ад 7. Таму што канфлікт тады сам па сабе вымірае, такім чынам. Усё гэта, каб нас немагчыма было, каб мы не маглі насадзіцца крыніцай, якую мы павінны трымаць пры сабе. Богі гэта злодзеі, а мы іх ахвяры. Богі хлусы, а мы не ведаючы, быдла. Богі майстры, а мы іх рабы. Калі ты чэмпіён бога, ты становішся чэмпіёнам нічого больш, чым сваёй слабасці. Калі ты пакланяешься, ты падпісваеш сваіх бліжэйшых да смерці. Мы будзем тады толькі вольныя, калі мы пакінем іх, і яны пакінуць нас. Я разумею, чаму старыя алтары 7 выглядалі дзіўна на ўзбярэжжы Жнеца. У вас кружыцца галава. Богі зараз выглядаюць як тыраны, якія паклоняюць сваіх жа паслядоўнікаў, крыніц сваіх жа паслядоўнікаў, быццам бы яны быдла, якую вырасцілі на забойства. Вырасцілі як быдла. Не, зусім не. Не, зусім не. Быдла, значыць, больш для сваіх майстроў. Это жорстка нават для 7. Выглядае так, што карупцыя ў святым ордзене ідзе значна вышэй, чым мы думалі. Будзеш скакаць на любыя... будзеш занадта спяшацца з высновамі, упадзеш з абрыву. Людзі, якія... Людзі робяць тое, што яны робяць за шмат прычын. Тут павінна быць штосьці яшчэ ў гэтай гісторыі. Не магу не адчуваць, што мне непрыемна адчуваць сябе пешкай. Асабліва, калі кароль знаходзіцца на дашцы. Цікава, што ў чырвонага прынца не агучаная рэпліка. Так. Окей.
У мяне нешта адзінае, што дзесьці тут павінна быць акрытачка яшчэ у акадэміі, і я яе не бачу. Зараз аглядаем. Для тых, хто прапусціў, мы зараз раскрылі па сутнасці прычынаў. Блин, нешта не тое. Дзе Swornbreaker? Зараз. Ідзем у інтэрнэт па новай. Так. За зачыненымі дзвярыма ў Teachers Hall. А што за Teachers Hall? Гэта... Teachers Hall 618, 600. Это здесь тут? 618. Ага. А чаму? Чаму я не заўважыў яе? Тут же дзверы такія прям вельмі відавочныя. Я просто не заўважыў дзверы. Цікава. Ладно, зараз ходзім сюды. Реально просто не заўважыў дзверы. Я сляпы. Гэта павінна быць штука, там частка касы, якая можа змагацца нават самімі багамі. Глядзім, што за яна. Мне вельмі цікава яе зрабіць. Так. Добра. Это вядзе кудысьці яшчэ, так? Давайте захаваемся. Опанькі, яшчэ лук. Лук запаволівае і атрафію кідае. Дарэчы, вельмі няблага. Фінес і рейнджд. Давайте-ка паглядзім, Іфан прыглядзецца да яе. Так, добра. Это ідзе да Іфана. Збіраем. Захоўваемся. Іфан пераправярае лук. Сабе, можа, яму лепей. Не. Неяк так складваецца, што арбалеты прям моц. А, не, пачакайце-ка, яно просто дадаткова яшчэ 13%. Ну а гэта штука не мае слота. Яна бы была б мацней, крыху, можа быць. Але я слота няма куды ўтракнуць, на жаль. Так. Што? Гексвол, майстар арэны. Што? Чаму тут майстар арэны знаходзіцца? Вось яго дух. Фантомная птушка клюе камень каля яе, якія з дзюба, якая ўся ў шнарах і пакрытая крывёю. Яна глядзіць на цябе аднім вокам. Студэнт арэны, так? Альбо майстара. Сказаць, што мы майстар, чэмпіён двух арен, Форта Джой і Дрифтвуда. Нават перамог Моргу ў Дрифтвудзе. Яна заўсёды моя любімая была. Вау, цікава. У мяне ёсць яшчэ больш моцнае выпрабаванне. Тут знаходзіцца канструкт моцнай дэструктыўнай сілы. Тут у бойцы ты можаш даказаць, што ты сапраўды адзін і той, каго я чакала. Абраны. Захавацца Shake Your Head. Так. Добра. Ну, добра, арэна, дык арэна. Але гэта не арэна багоў, гэта... А ё-моё, вялікі ахоўнік. Лол. Ну ладно, погнали. Аўтаматон масіўны і пужаючы, трышчыць, калі зноў ажывае. Ты павінен пакінуць гэта месца. Спытаць, навошта тут люстэркі. Я аўтаматон. Я распазнаю і адказваю.
Не думай, што ў мяне ёсць розум. Зараз тобі патрэбна пакінуць гэта месца. Мы прайшлі дастаткова далёка, і мы не збіраемся пакідаць гэтае месца. Так, пачакайце-ка. Ну-ка, ну-ка. Опа, блин. Холера. Ему не спадабалася, што я тут круціўся, я размову не скончыў. Дайшоў до маналіту. Блізка. Я блізка каля месца, дзе я атрымаю боскасць, то бок літаральна сілу богоў, але гэта скончыць гэты акт. І наколькі я ведаю, будзе яшчэ. То бок, ну, я, калі атрымаю боскасць, будзе яшчэ акт. Хутчэй за ўсё ў Арксе ў горадзе, я не ўпэўнены. Вось, які будзе скончваць, па сутнасці, падзеі гульні. Так што ў нас трэці з 4 актаў. Ну, по моих разликах. Ты не святы. Ты павінен пакінуць гэтае месца, альбо памерці. Ты не можаш перамагчы ў гэтай бойцы. О, я покажу табе тут галоўна. Так. Я магу адсюль страляць? Блин, ён занадта далёкі. Я магу тады... Вось так. Блин, я уступіў у бойку, так? Ну ладно тады. Раз такая справа, усе ў бойку ідуць. Вось я на 17 ўзровень, так? І ён будзе праблемны. Яшчэ яны дрэнна размешчаны, вельмі не падабаюцца, як яны размешчаны. Добра, давайте хаця бы ацэнім. Здаравенныя, слабы да паветра. Цудоўна. Абсолютно бессэнсоўна яго атруту накладваць. Лагічна. Не гарыць, не атручваецца, не крывіць. Я не здзіўлены. Далей, вось гэтая. Паветра ў іх слабая. Тое ж самае. Таксама паветра. Добра. Будзем ведаць. Павучок, з'яўляйся. Я гідрасафіста зараз зразумеў, чаму я браў адзін пункт. Спецыяльна, каб дождж выклікаць, які я потом не карыстаў амаль ніколі. У мяне такім чынам вызвалілася нават одна кропка, можна было бы сабе яшчэ закліну взяць. Ну да ладно. Так, падыходзім бліжэй. Павучок, давай атакуй адразу здаравеннага. Займі яго крыху. Ён просто не мае той, каб нейкую бясконцую колькасць брані. Воу, якая штука. Гэта насамрэч не настолькі балюча, наколькі я думаў будзе. Адзінае, што мне было б прыемна, каб яны былі бліжэй адзін да аднаго. Вось, таму што зараз яны неяк размешчаны крывавата. Вось яны падскокваюць сюды. Так. Блин, як яны удала, яны прям абіраюць удала вугал, под якім біць, каб максімальную зачапіць колькасць. Так, у мяне выбор зараз. Альбо сканцэнтравацца на здаравенным, альбо насамрэч па мелкіх біць. Так, станем тут. Гэты стрэл можна было бы накінуць зараз на вось гэтых мелкіх. Альбо сканцэнтравацца просто на вялікім. Мне падаецца, на вялікага трэба прям усю энергію аддаваць зараз. Бам, мінус фізічная броня, я магу яго пракідваць. Ха, паляжы. Так, добра. Праверана зачараванне, ці магчыма кагосьці часова перайсці на свой бок. У мяне няма зачаравання, у мяне школы няма зачаравання. Так. Так што гэта не варыянт. Прям не варыянт зусім. Не, ты кажаш пра школу, якой у мяне няма увогуле на руках. У мяне ніводны персанаж не валодае гэтай школы. Так. Раз маланкі ім слабыя, тады мы ва ўсе бакі маланкамі.
Цудоўна, шакавалі 2. Гэта менш пунктаў дзеяння ў іх будзе. Зараз Guardian Angel. Такім чынам мы Лоіс абаронім. І будзем у сябе прынимаць атакі. Фізічная броня не вельмі тут патрэбна. Я магу... штосьці яшчэ зрабіць. Пунктаў дзеяння не хапае. Добра, канец хода. Я застануся, дзе я знаходжуся. І варта... Давайте крещендо на вось гэтага, потому што метан выходзіцца мне гэты заклён. Не дацягваюся, на жаль, да Ифана. Ён далёка. Яго хацелася б паскорыць. Тады хуткасць Лоіс. Ёсць. Contamination. Давайте забруджванне. Ёсць. Гэта прапусціў свой ход. Брані ён не атрымаў. Цікава. Гэта вельмі цікава. Давайте тады один стрэл і зноў яго пракінем. Типу, ён лёгкая цель для нас зараз абсолютно. Мы просто будем здзекавацца над ім. Бам. Лоіс пад абаронай чырвонага прынца. Цудоўна. Чырвоны прынц блакуе па сутнасці пашкоджання, якая Лоіс бы атрымала. Лоіс працягвае настрэльваць маланкамі. Ты можаш адразу да 2 дацягнуцца? Яны слабыя да маланак. Ёсць. Адзін застанены. Цудоўна. І яшчэ другі ўстан. Усё. 2 ўстане будуць. За ногу... Так. Маё любёнае гэта рэзаць сухажылі і потым ператвараць у курыцу, каб праціўнік хаатычна бегаў і уцякаў. Файная камбінацыя. Не, тут гульня дазваляе прям шмат чаго рабіць. За рогу, за ногу. Гульня дазваляе шмат чаго рабіць. Тут рэальна ёсць весёлая камбінацыя ў білдах. Так. Па-па-па-па-пам. Пейн, на жаль, гарыць. Я магу статус хаця бы зняць. Так, давайте каменная броня. Усё, Фейн хаця бы гарэць перастане. І канец. Гэты стан. Усё, яны прапусцілі. Чакаць-ка. Hypercharged. Хуткасць, пашкоджанне. Яны перагружаныя. З-за таго, што іх маланкам біў, яны сталі мацней. Так. Добра. І фантам 1 можа гэтага здаравенага заваліць самастойна. Мне трэба забіваць іх зараз жа. Атрута бессэнсоўна на іх кідаць. Блин, я тут не бачу. Полымя на іх не вельмі эфектыўна, по-моему. Ну, трошки неэфектыўна. Давайте вось так зробім. Бам, ёсць. І ось так. Блин, яны же імунныя. Блин. Зараз гэты чел паходзіць яшчэ, так? Ладно, давайте у здаравеннага. Мне ўсё яшчэ патрэбна яго кантраляваць. Ён трофею сабе атрымаў. Там Лоіс можа дабіць, мне падаецца, без праблемаў. Оп, паляжы яшчэ. Цудоўна, просто у адзінку Ифан просто выносіць аднаго чала. Так, вы 1 і 2, так? Па-першае. Там дым не дазваляе. Блин, лухта. Штосьці за 2 дзеяння, так? Ось так ось. Блин, там не бачыць просто. Ай-яй-яй, не падабаецца. Я не магу тэлепартнуць яго туды, а мне дзеянняў шкада. Чаму яна не бачыць? Таму што вось гэты дым перашкаджае, так? Добра, тады адзін ход. Ось зараз бачыць, цудоўна. І тэлепартуйся вось сюды. Не помер? Не помер. Блин, давайте заморозить. Усё, ахалодзіў. Цудоўна, адзін помер. Каго б'ём? Аўтаматонаў. І тут у нас будзе Swornbreaker павінен быць. Гэта якраз таки коса, якая можа змагацца. У нас ёсць две легендарныя зброя. Коса, Swornbreaker і меч Анафема. Ну, меч падаецца.
Вось, анафема можа забіць нават бога, а каса просто моцная на ўзроўні багоў, карацей. Такая штука. Анафема просто імгненна заб'е бога. То бок я магу скарыстацца штукай, якая прям забівае ўсё, што пажадаю. Так, гэтую цэль я не бачу. Цудоўна. Як вось з гэтым змагацца? Слімакаткі? Гэта слімакаткі, вы ўпэўнены? Мне падаецца, не. Мне падаецца, вы нешта блытаеце. Это не тут было. Давайте бар'ер тады. І я не ведаю. Хацелася бы шчыт кінуць, але просто, ну, куды бы я яго не кінуў, гэта просто губленне шчыта зараз. Ой, ён зараз выбухне, альбо што? Рэактыўная броня... А, ён выбухнуў бронёю, добра. Добра, я зразумеў. Так. Ты у нас. Один кинжальчик, 95 пошкодження. 2 кинжальчика у тебя. А, яны на 30 знижены. Не, нормально, мне павінна хапіць. Не помер? Блин, 26, не пошастила краху. А тут она яго не спрацуе. Блин, давайте маски. Блин, маски-то не пробьются. Придется фаерболом лупить просто в упор. Можно как-нибудь как себя не атаковать? Вот так. Есть, забили. Цудоўна. Здоровенный, 264 у нас, так? Я мне падаецца, я яго звычайна так і заб'ю. Ёсць. А, ён памірае і астатнія паміраюць? Цудоўна. Вы глядзіце. Я мог просто полностью все силы на здоровенном сконцентровать и забить на все остальное. Добро. А вось Элиазол с Ворнбрейкера. Рельеф атрымае Divinity, каб стаць багом, а потым анафему, каб ваншотнуць сябе. Неблага, неблага. Так, забираю. Гэта адпраўляю рэчыронаму прынцу. Шчыт. Выгляданне блага. Пойдзе да чырвонага прынца, там разберомся. Посох. Посохи я люблю. Інтэлект, перакінез, ініцыятыва і ўхіленне. Але ў нашага бягучага зараз лайфстіл ёсць. Але ж ініцыятывы тое ж самае. Ну, не, я возьму гэты. Давайте экіправаць яго. А гэты мы адправім іфу. Перстёнак. Конституцыя, гідрасафіста, ретургія. Гэта дакладна для Лоіс, ідэальны перстёнак для яе. Добра. Тут духаў яшчэ раскідана нешта. Даволі шмат. Мне падаецца, гэтыя кандэнсатары мне ўжо ў такой колькасці не патрэбны, але я іх усё роўно збіраю. Чалавечы шкелет. Так, мне падаецца, кандэнсатараў я нешта перабор ужо сабраў. Духі. Ніводнага духа? Дзіўна. Так, добра. І гэта месца, адкуль маглі назіраць, я так разумею, рада вогуля. Потому что там 3 месца. О, капасітор. Месца для капасітора. Дзе ён там? Чырвоны прынц? Так, і, дарэчы, трэба шчыт паглядзець. Конституцыя. Так, у нас горш, у нас горш. Добра, я беру гэты шчыт, апранаю. Файна. Лоіс. Табе вось гэта абавязкова прям ачмураненька. Просто замена які там 15 ўзровень мы 17 заменілі. Цудоўна. Так, капасітар ёсць. Але святла ніякага не бачу. Добра. Можа, дзесьці яшчэ ёсць. Альбо яму патрэбна пэўная пазіцыя, я не ведаю.
Не, падаецца, усё правильно з пазіцыяй. Дзесьці яшчэ павінна быць. Альбо кнопачка якая. Дзе? Дзе ты? Я ўпэўнены. Зараз вызначыцца, што дзесьці яны ляжаць на тым месцы, якое мне патрэбна. Альбо... Не, я не ведаю. Не ўпэўнены. Можа быць, ён ляжыць на нейкам... на такой штуке. Не, альбо тут націснуць дзе-небудзь. Незразумела. Эльфійскі шкелет. Эльфійскі шкелет, і я магу з яго падабраць старажытны чалавечы чэрап. Перададзім чырвонаму прынцу. Я не бачу яшчэ ніякага... Што ў гэтым пакоі патрэбна зрабіць. Это желудка. Ай, ну з'еў. Голодны быў. Я не разумею. Дакладна, эльфы ж ядуць. Дакладна, дакладна. Я думаю, я не ацаніў просто, так. Я не ведаю. Тут просто няма нічога. Складанасць у тым, што тут святло няма. Ну, гэты пазл, я разумею, чым яго сэнс, просто што мне патрэбна, каб святло запусцілася, а святла я не бачу. І тэарэтычна яно павінна пайсці вось сюды, куды-небудзь, так? Бо нешта такое. Незразумела. Ну, я бачу як мінімум капасітар вось гэта. Дзіўна. Давайте тады захаваемся, зараз на ледзе помсту адправімся. Я яшчэ, можа, зазірну, што там з гэтым самым зрабіць, але... Something on your mind, darling? Так. Таблічка... Так. Ба-ба-ба-бам, каб стварыць яго. Можна даць сукубу 2 часткі Сорнбрейкера, альбо сказаць ёй, тыпу, дай таблічку, мы самі зробім. Даражэнькі, я не памятаю, каб хтосьці быў да мяне так добра ставіўся. Калі ласка, можа быць, нават ніколі. Калі гэта будзе найбольш важна, я буду на тваім баку, я абяцаю. Усё ж такі, я хутка буду вольнай жанчынай. І я магу потым абраць, за кім я пайду, куды б я... Ну, я магу сама абіраць, куды я пайду. Так. Я там стварыла Сорнбрейкера. Я трошки шкадую, што не сабе забраў яго трошки. Крыху. Я даў ёй кавалкі Сорнбрейкера, вось што я зрабіў. Так. Тут есть Lucky Charm, лидерство. Такое себе насамрэч. Усё. Нема нейкая ультыматыўная. Вось эта голова можа быць яшчэ... Можа быць. Але яна ні в одном персонажу ідэальна не кладецца. Я даў ёй, карацей, за нафігам пабегаю. Ну, просто я ожидаю паглядзець на гэтую касу. Я пагляджу яшчэ. Я просто хацеў паглядзець, што будзе, калі так. Ну, будзе. Могу я зараз... Не, зараз я загрузіцца не магу. Я возьму любы, просто ад балды. Зараз я у яе паспрабую таблічку ўзяць. Вось. Просто без яе я ж не змагу сабраць цалкам. Я ёй уже даў кавалак. Так, нам патрэбна... Ты сам жадаеш стварыць Сорнбрейкера? Я спадзяюся, што ты не трапіў у дрэнную кампанію, даражэнькі мой. Трымай таблічку. Але памятай, што мне таксама патрэбны Сорнбрейкеры. Так, добра. Спрабуем, паглядзім. Дзе там ён? Оп, Combine with. Дзе яно там яшчэ? Кавалкі, інгрэдыенты, вось яно. Кавалкі Сорнбрейкера. Раз і два.
Я пагляджу на яго зараз. Ось, мне просто цікаво було, що буде. Ну, все ж таки. Ён двуручний. І потрібний тег Sworn. У мене нема Sworn тега. Де там теги? Ну, мне ніводного не буде, так? Ну, я зараз її просто отдам. Система тегів, до речі, вельми крута ідея була. Ну, типу, вельми наперед. Просто, ну, зараз я вже спокійно до цього ставлюсь, тому що ніякий не прорив гэта для мяне. Але система тегів, яка у выніку відкриває вам діалоги і робить їх більш цікавими, гэта прям круто. Яно, насамрэч, мені ні туди, ні сюди, гэта коса. Яна прям нікуди, реально. Я ні у кого няма... інтелект. Гэта на силу інтелект і некромантію. То бок яна літаральна як зброя хутчэй. Ну, я зноў жа не магу, у мяне з тега няма. Аддаем, карацей. Something on your mind? Die. Паглядзеў іх Why, опыт. I can't remember the last time someone showed me such kindness. Понял, што яна табе не спатрэбіцца? Maybe even never. Ну, типу, у мяне тега няма, і у мяне няма персонажа, які бы двуручнік насіў бы. А яна дае толькі для не двуручніка, типу, ну, для умоўнага Фейна, яна не бескарысная, таму што яна як бы тое ж самае, што посах у мяне зараз. Вось. Яна мне не спат... Ну, я не бачу. Я ўжо сказаў, яна нават чырвонаму прынцу, нават калі бы ён мог яе апрануць, яна не вельмі крутая для яго. Па-другое, толькі калі сюжэтная. Толькі калі сюжэтная, але калі не сюжэтная, ну, калі гэта сюжэтная, то гульня, што ты робіш? Я не люблю такое. Ну, типу, мне нічога не кажа, чаму бы не аддаць яе сукубу, ну, з якім мы сябруем ужо. Вось, не бачу ніякай прычыны ўвогуле. Вось. Там астатняе, насамрэч, больш карыснае. Ну, конечно, тут і та... Вось гэтая штука, насамрэч, трошкі нават больш карысная, чым тая. Чым каса гэтая. Але ёсць сумневы. Так, Uncanny Evasion. А давайте возьмем вось эту. На силу. Она такая, можешь отдать некальким персам. У сэнсе некальким. Калі і магу, то я пра гэта не пачую. Ну, типу, я не веду ніводнага персонажа, якому я магу яе аддаць. Не існуе для мяне гэтых персонажаў. Абсолютно. Калі я павінен быў у гэты момант пра гэта даведацца, то гульня дрэнна робіць сваю справу. Ну, яна не тлумачыць мне, што у мяне ёсць опцыі. Во! Той молот, які я атрымаў зараз, ён лепей нават. Шок накладае. Конечно, стана не накладае, але дае 2 сілы і яшчэ сам па сабе не слабы. І мае дзюрку яшчэ ў сабе. Можна руну паставіць туды. Дзе там? Прыстарнасць пашкоджання, як пашкоджанне паветрам. Ці варта яно так рабіць? Давайте фізічную... Не, фізічную, карацей. Тыркнем. Мне падаецца, у Фейна... у яго такая ж. Добра. Гіганцкая руна. Па-па-па-па-пам. Гэта яшчэ не дае шоу па сюжэту. Ну, тады, дзякуй гульня, але гульня перад мной не паставіла выбар так, што без выбара. Ну, вось і ўсё. Там, лічу, праблема гульні. Вы зараз мне спойлерыце, калі б я праходзіў сам, я бы ні за што пра гэта не даведаўся, чат. Абсалютна. Я быў бы абсалютна ўпэўнены, што не існуе такой опцыі. І ад гэтага мне становіцца толькі непрыемней зараз. Таму што вы зараз мне сказалі, што насамрэч, ведаеш, ты зрабіў неправільна, ты мог бы зрабіць вось там, вось яшчэ пайсці, вось там вось ёсць лазейка, там ёсць яшчэ далей па сюжэце з'явіўся бы персонаж, і потым можна было бы яму аддаць. Адкуль я нахрен мог здагадацца пра гэта? Гэта квест, я павінен выконваць квесты, таму што гульня мне дагэтуль ужо пасрацца дала за тое, што я квесты не здаваў. Вось, так што не, давайте без гэтага, калі ласка, вельмі без гэтага.
Так, а дзе я ж магу унтер трапіць? А, вось акадэмія. Так. Вось сюды. Там усё прадумана? Ну, добра. Ось, просто калі не прадумана, і потым гульня такая: о, ну ведаеш, ты просто не ў правільным парадку выканаў гэтае дзеянне, таму сам вінны, ха-ха, лох. Вось, калі б гульня такую хрень зрабіла бы, блин, я сур'ёзна, тут, ну, гэтым папахвае, што да гэтага набліжаецца. Так, па-па-па-пам. Я б ждаў сабе яшчэ адну здольнасць якую паставіць. Крывавы дождж я ўжо не паставлю, таму што я гідрасафіста прыбраў. Decaying Touch можа быць у вельмі рэдкім выпадку, я можа быць карысным, я яго возьму. Все норм, не переживай, гуляю по-свойму, выбраць здаецца з табой. Мне не падабаецца, што мне накідваюць варыянтаў, якія мне калі ласка не спойлерыце. Гэта спойлерам я лічу, капец. Тыпу, я адчуванне, што я раблю неправільна. Добра? Ну, тыпу, гэта такое сабе адчуванне. Я не думаю, што вам цікава было бы, калі бы вам, о, ведаеце, вы неправільны білд там робіце. Ну, вось такое. Ну, вось, вам правільныя білды просто патрэбна рабіць у гульнях, вы неправільныя білды робіце. Гэта непрыемна. Гэта непрыемна адчуваць. Так. Ой, у меня целая коллекция гэтых капасітораў. Давайте расставлять. А, я ж там яшчэ не вырашыў. Пачакайце-ка. Тым пакоі. Меня той пакой не супакойвае, то што там люстэркі ёсць, і я нічога не магу з імі зрабіць. Што за лухта? Дзе? Так. Так, Hidden Arena. Arena DOS 2. Не ведаю, чаму яна Hidden, калі я просто не заўважыў яе праходу. Так. Што? Тут нейкая, я зараз читаю Reddit 9-гадовай даўніны, і мне быццам бы мяне і аўтара газлайцяць. Што? Давайте-ка вернемся. Альбо яны газлайцяць мяне так же сама, як і аўтара. Я зараз топік на Reddit читаю, і там людзі тлумачаць пра 3 пляцоўкі, і топік стартер кажа, я бачу толькі адну, і я реально таксама бачу толькі адну. Альбо як звычайна на Reddit ні халеры не зразумелі, ўжо нарэкамендавалі, не разабраўшыся, альбо реально там неяк незаўважна гэтая пліта знаходзіцца. Там ёсць такі момант, які залежыць ад парадку маіх крокаў. Ну, непрыемна. Ну, і дзе? Яны сказалі, што ой, тут есть яшчэ 2 пляцоўкі перад мостом. 2 пляцоўкі перад мостом раней, блин, адбываюцца. Ну, там зусім іншым месцы. Карацей, тое, што абмяркоўвалі чэлы, гэта тое, што тут, па ідэе, можна неяк актываваць гэтыя штукі, каб ляснуць унутр, ну, гэтага элементаля. Гэта літаральна, каб спрасціць бойку. Вось. Але ўсё на гэтым як бы скончваецца. Пляцоўк-то больш няма. Да і там топік 9-гадовай даўніны, вы аб чым? Так, ну, про гарбату ў чаце прыгадалі, я гарбаты захацеў. Ну, карацей, я не бачу. Адзінае, што мне хочацца паспрабаваць, заведаеце? Зараз одну рэч паспрабаваць. За Ифана паспрабаваць скокнуць вось туды наверх, на верхнюю пляцоўку.
Так, Ифан. Опаньки. Одна кропанька. Плюм. И тут есть гигантская руна маланковая. Ха, очмуренно. Кайфово. Такие редкие. Карцей, Reddit не має сенсу, то бок топік у Reddit, у топік стартера теж, я розумію абсолютно про што кажа топік стартер, ён кажа пра вось гэтую залю, і ён не бачыць ніякіх спосабаў яшчэ. Так, ён не бачыць ніякіх спосабаў і божухна. Штосьці зрабіць з гэтым з гэтай заляй. Яму кажуць, адзін кажа, гэта каб спрасціць бойку, адзін кажа, о, тут яшчэ дзе платформа, тобі патрэбна яшчэ дзе платформа актываваць. Ну, типу 3. Маланкай. Дзе яны знаходзяцца? Яны сказана перад мостом перад пакоем. Дзе платформа перад мостом перад пакоем у іншым месцы знаходзяцца. Мне падаецца, чалавек неправильно прачытаў паведамленне. Даследуй. Добра. Не, ну просто, типу, я ж ужо прыйшоў, гэта ж тупіковае месца. Яно не абавязковае. Вось, і прамяняў ніякіх няма. Лухта нейкая. Ладно, ідзем назад. О, дарэчы, з пушкай паразмаўляць. Ты выканаў маё выпрабаванне. Перамог канструкта. Сказаць, што у нас атрымалася. Мае віншаванні, стаўшы адзіным богабуджаным, які выканаў старажытны рытуал арэны. Зараз ты адзіны. Ну, дух выпроствуе свае пер'я і глядзіць глыбока табе ў вочы. Вы адчуваеце моцную энергію, якая напаўняе вас. Моцную энергію, якая застаецца з вами. Шчаслівы тыя, хто піруюць на падшых. Ось так ось. Окей. Палачка зноў жа на інтэлект. Гэта у нас можа быць. Давайте вось гэта возьмем. Там чырвонаму прынцу столькі ўсяго дастаецца, просто жесть. Ну такое. Не. Не буду. Рыхтуйся на працу, там вікі пачытаеш на... блин, дакладна. Праца. Я не заўважыў, як час праляцеў. Я рэальна, я думаў нешта, што мы гэтае падзямелле сёння скончым, і я нават не заўважыў, як час праляцеў-то. Глядзіце, чат, сёння аўторак, так, заўтра, хутчэй за ўсё, стрым затрымаецца, таму што я пайду панясу катоў да ветэрынара, прышчэпачкі ім парабіць. Вось. І таму затрымаецца, можа быць, на паўгадзінкі, можа трошки больш, можа менш, можа нават не затрымаецца. Ну, там як дадзім рады, таму што, па ідэі, мы раней павінны скончыць, і я вярнуцца дадому павінна буду раней. Вось, так што, ну, калі затрымаецца, то незначна. Вось такая справа. А вас я буду зараз перадаваць сябе, я пакіну персонажаў каля гэтага мастку, таму што гэта, па сутнасці, канец акадэміі, і нам толькі наперад вось па гэтаму масту ісці. Па выглядзе. Вам я жадаю добрага дня. Мы, дарэчы, амаль 18 ўзровень, там ледзь-ледзь не хапіла. Вам я жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць. Калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. Я гляджу. Хто ёсць на твічы? На твічы у нас ёсць. Нікога не бачу. Прям не бачу, толькі радыёголас. Добра, перадаю вас на радыёголас, паслухайце беларускіх выканаўцаў, а я пабег працаваць. Вам жадаю добрага дня, і у мяне ўсё, і да пабачэння.